Пару секунд сюди у воді якраз обіцяний намісник директора Олександр Олександрович Душа, який возьме привітальне слово. Каля ласка. День добрый, шановное господарство, дорогие коллеги и сябры. За час нашей супольной працы в межах этого международного выставочного проекта мы стали сапраўды сябрамі з многімі раней коллегами. Спадзяюся, што гэта не пашкодзіць і канструктыўнай супрацы, прафесійнай супрацы, у тым ліку ў межах гэтага круглага стола. Міжнародны выставачны праект, які адмыслова быў ініцыяваны двумя арганізацыямі, Нацыянальнай бібліятэкай Беларусі і групай даследавання рукапісаў, адразу пазіцыянаваўся як шматаспектнае мерапрыемства ці комплекс мерапрыемстваў, цэлая праграма, якая прадугледжвала не толькі выставу, не толькі паказ, дэманстраванне найбольш вядомых, найбольш невядомых, найбольш яркіх і цікавых экспанатаў, але таксама і цэлы шэраг суправаджальных ініцыятыў, якія дазволілі зрабіць гэтую тэму біблейскай традыцыі даступнай, зразумелай, яснай для і даследчыкаў, і людзей абсолютно далёкіх, можа быць, нават ад гэтай тэмы, і дзетак, і дарослых, і жыхароў Беларусі, і жыхароў замежжа, і жыхароў горада, і жыхароў вёскі. Па хорошым рахунку, менавіта на гэта, у тым ліку, разлічана і праграма навуковых мерапрыемстваў, якія былі адразу спланаваныя ў межах міжнароднага выставачнага праекту. Пераважная большасць гэтых мерапрыемстваў ужо і прайшла, калі па колькасці палічыць. Але ў нас застаецца яшчэ трошкі больш тыдня працы, і я абавязкова анансую яшчэ тыя мерапрыемствы, якія ў нас наперадзе чакаюцца. Мы яшчэ не раз сустрэнемся і фактычна будзем сустракацца кожны дзень. Апрача хіба выходных, на выходных у нас, дзякуй Богу, хапае клопатаў з наведвальнікамі. Выстава мае, вы ўжо выбачаеце за суседства гэтага слова поруч з назвай выставы «Беларусь і Біблія», шалёны поспех, безліч наведвальнікаў прыходзяць у выходныя дні, і мы чакаем на гэтыя выходныя таксама некалькі тысяч наведвальнікаў, і гэта вялікая складаная праца. Я вельмі удзячны нашым калегам з групы даследавання рукапісаў, якія штодня тут працуюць, але ўсе астатнія дні мы будзем яшчэ працаваць. Я вас шчыра запрашаю таксама далучацца да гэтай працы. Наперадзе нас чакаюць яшчэ некалькі лекцый і сустрэч. Найперш адразу пасля выходных, а выходны дзень у нас толькі адзін на выставе, панядзелак. Пасля панядзелка у нас 16 кастрычніка адбудзецца адразу два мерапрыемствы. Гэта спачатку круглы стол, сучасныя біблейскія даследаванні, які пройдзе об 11 гадзіне у гэтай жа зале з удзелам нашых калег і партнёраў з інстытуту тэалогіі, з Мінскай духоўнай акадэміі. Гэта ініцыятыва, якая нарадзілася ў асяроддзі Беларускай праваслаўнай царквы, але выйшла далёка за межы непасрэдна тых інстытуцый, якія гэту ідэю прапанавалі. І мы сапраўды маем вельмі цікавую размову ў плане, у праграме мерапрыемстваў. Шчыра вас запрашаем, гэта будзе менавіта фармат круглага стола. У той жа дзень увечары ўжо адбудзецца лекцыя о 18 гадзіне вядомага даследчыка, доктара сакральнай тэалогіі Ірыны Дуганецкай, тут з намі прысутнай, на тэму «Біблія і цывілізацыйная мадэль. Шлях Бібліі да Беларусі, шлях Беларусі да Бібліі». Пад такой яркай, але сапраўды адпаведнай зместу назваю пройдзе гэта сустрэча. Упэўнены, гэта будзе не толькі лекцыя, але і дыскусія, таму шчыра запрашаю усіх прысутных далучыцца да гэтай працы. Адразу пасля таго у нас адбудзецца вялікі міжнародны кангрэс «Бібліятэка як феномен культуры». Ён пройдзе ў чацвер-пятніцу на наступным тыдні. На яго прыедуць бібліятэкары з усіх рэгіёнаў краіны і бібліятэкары па душы, бібліятэкары і па прафесіі, то бок і супрацоўнікі публічных, школьных, універсітэцкіх, акадэмічных і іншых бібліятэк краіны і замежжа, будзе багата замежных гасцей. І мы будзем вельмі актыўна абмяркоўваць, у тым ліку, пытанні захавання і папулярызацыі кніжнай спадчыны. На наступным тыдні выстава мае завершыцца, але спадзяемся, што тыя захады,
якія ў часе гэтага месяцу працы былі зроблены усімі намі, будуць мець некаторы працяг яшчэ ў грамадскім абмеркаванні, у навуковым асэнсаванні. Я ўпэўнены, менавіта такі працяг будзе ў гэтага круглага стала. На выставе прадстаўлены шматлікія, як можа, думаю, большасць з вас бачылі, пераклады Бібліі на беларускую мову. І тэма, которую мы сёння агучылі, як тэму круглага стала, выклікала ў нас ад самага пачатку безліч пытанняў, ці атрымаецца зладзіць канструктыўны дыялог з разуменнем той спецыфікі, у межах якой існуе Беларусь, спецыфікі з аднаго боку дзяржавы фармальна аддзеленай ад рэлігіі, нібыта ад яе незалежнай, а з іншага боку сітуацыі наяўнасці так званых традыцыйных, нетрадыцыйных рэлігій, наяўнасці шматлікіх прадстаўнікоў самых розных канфесій, не толькі хрысціянскіх у нашай краіне, і наяўнасцю вялікай колькасці ў адпаведнасці з гэтай спецыфічнай характарыстыкай перакладаў на беларускую мову. Мы маем сапраўды ўжо фактычна 1,5 дзесяткі больш ці менш удалых спробаў перакладу Бібліі на беларускую мову, 3 адносна поўныя пераклады Бібліі. Прытым пры ўсім, паводле меркаванняў то аднаго, то другога боку, кожны з гэтых перакладаў у нечым не самы дасканалы. Вось якраз праблематыку гісторыі перакладаў Бібліі на беларускую мову і практыкі перакладу Бібліі на беларускую мову, пытанне канфесійнага складніку у праблематыцы перакладаў Бібліі на беларускую мову, пытанне аўтарскіх падыходаў і канцэпцый у гістарычным і сучасным разуменні, і пытанне уласна сучаснага стану і перспектываў біблейскіх перакладаў на беларускую мову мы хацелі бы разгледзець у межах сённяшняй сустрэчы. Я хацеў бы падзякчыць усім прысутным за то, што вы далучыліся да нас, і мы шчыра рады бачыць тут і прадстаўнікоў групы даследавання рукапісаў, найперш Скотта Кэрала, кіраўніка гэтай групы. Мы рады бачыць прадстаўнікоў Нацыянальнай акадэміі навук, адразу некалькі прадстаўнікоў, гэта прыемна, Беларускага дзяржаўнага універсітэта, найперш філалагічны факультэт нас класічна радуе удзелам у сустрэчах і праграмах круглага стала, прадстаўнікоў духавенства Беларусі, і гэта таксама вельмі важна. І, натуральна, шматлікіх прадстаўнікоў грамадскасці, грамадскіх арганізацый я бачу і проста зацікаўленых. Я вельмі рада, што у нас атрымаецца і ўпэўнена ў гэтым прафесійная сустрэча. Калі дазволіце, я б хацеў прасіць яшчэ на пачатку, на гэтым я сваё слова ўжо буду завяршаць, слова сказаць яшчэ і Скотту Кэралу, кіраўніку групы даследавання рукапісаў, якія з'яўляюцца суарганізатарамі выставы і у тым ліку праграмы навуковых сустрэч і мерапрыемстваў на выставе. Well, it's been our pleasure to be here and to work with the National Library. Для мяне гэта вялікая радасць быць тут і працаваць сумесна з Нацыянальнай бібліятэкай. And with many of you as well, the staff and friends of the library. І з шматлікімі людзьмі тут, которые з'яўляюцца супрацоўнікамі бібліятэкі і которые знаходзяцца тут. Truly, the response has surpassed our wildest imagination. Той водгук ад грамадскасці, который мы атрымалі, ён, конечно, перазышоў усе наши чаканні. As we were thinking in the planning of roundtables and lectures and so forth, калі мы думалі пра і планавалі вось гэтыя дыскусіі і круглыя сталы, I was very excited about this one. Я асабліва быў узрушаны тым, што мы будзем абмяркоўваць на гэтым круглым стале. As we know, there's so many dynamics that affect the translation of anything. Мы ведаем, што ёсць шмат дынамікі ў перакладах чаго б там не было. There are issues that relate to texts that are used. Ёсць шматлікія праблемы датычна тых тэкстаў, которые выкарыстоўваюцца. There's the evolving understanding of the meanings of ancient words. Ёсць развіццё у плане тых моў, которые там выкарыстоўваліся, гэтых
античних мовах. Of course, we're working then in modern languages, which are constantly changing as well. Звісно, ми працюємо із сучасними мовами, які так само постійно змінюються. And then there are different audiences, target audiences for the translation. І, звісно, є так само аудиторія, на яку ми накеровуємо той чи інший переклад. And that's not to mention the confessional conscriptions that we all face. І я навіть не узгадую тут конфесійні які розності, серед яких ми живемо. So when you think back to the translators of the past, Коли ми думаємо про перекладчиків у минулому, Jerome in his cave in Bethlehem, наприклад, у Римі, у Віфліємі, Luther at Wartburg Castle, Лютер у замку у Вартбургі, or Tyndale in hiding in barns in Belgium. І ці коли Тіндейл він ховався у Берджині. And at the very same time, Scarina doing his work in Prague and elsewhere. І у той же самий час Скарина він проводив свою працю у Празі. It's such an amazing legacy, a shadow that we stand under. Ми маємо таке незвичайне багаття тих скарбів, які з минулого залишилися. And I have the deepest respect for the work of everyone at this table and others that may not have been able to be here. Я маю глибоку повагу до праці усіх тих людей, які знаходяться тут на круглому столі, і так само до тих людей, які тут не присутні зараз. The Bible is called by some a living book. Многі люди називають Біблію живою книгою. And that's very much in part because of your work. І це частково зв'язане з вашою працею. So I'm excited to be your student today and learn as much as I can about the Bible in Belarus. Тому я вельми рада сьогодні бути вашим так само студентом і вивчати про Біблію в Білорусі. Thank you so much for being Дякую here. велике. Дякую вялікі, Скот. Упевнений, що у нас дискусія тримається у форматі приязним і спокійним. Мы будем модеровать сустрэчу и спадзяюся, что у гэтым сэнсе наши паслугі нават асабліва можа не спатрэбяцца. Упэўнены, што усе, хто будзе мець такое жаданне, атрымаюць слова, будуць мець магчымасць сказаць сваё слово. Мы не планавалі зрабіць ну, так бы мовіць, нейкі рэгламент і паслядоўнасць выступлення. Гэта не канферэнцыя ці семінары, гэта не спланаванае ад пачатку мерапрыемства, гэта круглы стол, дзе ўсе роўныя. Але хацелася б прапанаваць прытрымлівацца тых пытанняў, якія мы абазначылі ў праблематыцы і, можа быць, нават у некаторым сэнсе выкарыстоўваючы тую паслядоўнасць, которая абазначаная. Натуральна, для нас найбольш актуальным пытаннем з'яўляецца перспектыва і бачанне будучыні, рэальны сучасны стан і бачанне, як жыць далей, прасцей кажучы. Але, можа быць, ёсць сэнс пачаць з гісторыі і, шаноўныя калегі, шаноўнае гаспадарства, хацелася б запрасіць вас да абмеркавання. Натуральна, ўсіх, хто за гэты не зусім круглы авальны стол не трапілі, не селі, але у вас ёсць такая магчымасць, таксама далучаліся з пытаннямі і меркаваннямі да нас, выказваеце такое жаданне. Шановныя калегі, хто мог бы распачаць такую сустрэчу сваім меркаваннем, сваёй пазіцыяй? Может быть, Иван Алексеевич, я выбачаюся, калі вы не супраць, Иван Алексеевич Шарота, было б, можа, правильно, знакаміты беларускі даследчык, вядомы філолог і спецыяліст якраз у практыку, у пытаннях перакладу Бібліі на беларускую мову, даўні член біблейскай камісіі Беларускай праваслаўнай царквы, які ведае ў тэорыі, ў практыцы гэта пытанне, таму было б, я думаю, лагічна менавіта так паступіць. Иван Алексеевич. Дякую велике за гонор, але у меня и лекция не до 12 треба было объективно сысці у любом выпадку, тому удвоє дякую. С чего я бы хотел почать? Первое, что наша ситуация
маю на увазі беларуская сітуацыя з перакладамі на беларускую мову свяшчэннае пісанне. Яна парадаксальная і дзіўная. Па колькасці, я нават паглядзеў у вашым буклеце, інфармацыя недакладная пра колькасць перакладаў на 31-й старонцы. Мы на цяперашні момант маем фактычна 18 перакладаў новых запаветаў. Да. Але справа не ў гэтым. Справа ў тым, што з перакладамі мы часта закранаем гэтую праблему як гарачую праблему. Я карыстаюся такім азначэннем. Гарачая яна не з'яўляецца. А калі яе робяць, то робяць яе гарачкавай. Это ад гарачкі, ад ліхаманкі. Вот трэба взять нейкія праблемы і закруціць іх у грамадскі, грамадска-палітычны кантэкст і потым з гэтага нешта рабіць. Чаму ёсць падставы лічыць якраз так, як я сказаў, што не гарачая, а гарачая? Справа ў тым, што і ўзровень, статус сцвярджэння мовы беларускай, ён таксама парадаксальны. Гэта мова, якая не задзейнічана не толькі ў царкве, не толькі як сакральная мова, яна не задзейнічана ў многіх сферах, яна не прысутнічае. З гэтага трэба, аб'ектыўна з гэтага трэба зыходзіць. Цяпер, што датычыцца царквы ці цэркваў, канфесій усіх на Беларусі, адказна сцвярджаю, пра гэта пісаў неаднойчы, што ніводная царква, ніводная канфесія беларускай мовай паўнавартасна не карыстаецца. Вот гэта ёсць тыя зыходныя умовы, з якіх можа зыходзіць кожны з нас за гэтым круглым, і дай Господь, каб ён быў круглы, за гэтым столом. Цяпер, што датычыцца канкрэтных пытанняў, пра якія я збіраўся сказаць, на якія заявіўся. Справа вось у чым. Усе функцыі беларускамоўных перакладаў, тых, якія ўжо выдадзены, якія ёсць, абмежаваныя. Функцыі абмежаваныя. А гэта значыць і непаўнавартасна, непаўнацэнна. Да таго ж яны разводзяцца, гэтыя функцыі, адасабляюцца, хоць па прыродзе сваёй, яны неразрыўныя. Тут добра было сказано ва вступным слове, што калі мы не адносімся да Бібліі як да жывой кнігі, пра жывую кнігу было сказано, значыць, мы тады не маем ніякіх падстаў гаварыць пра нейкія асобныя аспекты, у тым ліку і пра асобныя функцыі. Калі мы збіраліся, як я разумею, як мы усе тут збіраліся нешта сказаць, кожны з нас нешта сказаць, значыць, засяродзіўшыся толькі на адным аспекце, зноў жа, на адной функцыі, і часцей за ўсё філолагі, якія тут прысутныя, збіраліся гаварыць пра яе як пра культурную, літаратурную, калі хочаце, і так, функцію. Але гэта нічога нам не дасць. Якраз у абагулена з разуменнем складанасці ўсёй гэтай праблемы і патрэбна нам весці гаворку. Значыць, першае, на што я хацеў звярнуць увагу ў сувязі з функцыямі. У любым выпадку мы павінны гаварыць пра функцыю місійную, выканання місіі, у спалучэнні яе з богаслужбовай функцыяй. Не інакш. Пераклад слова Божага, які не прызначаны дзеля выкарыстання ў храме Божым, нельга лічыць паўнавартасным у місійным прызначэнні. А ў ідэале мова перакладу – гэта мова богаслужэння. Пользуйся наоборот. Мова служэння – это мова перакладу. Між тым, адсутнасць або абмежаваная прысутнасць тых, якія маюцца наявных беларускіх перакладаў свяшчэннага пісання у богаслужбовым ужытку,
уплывае на сцвярджэнне іх як паўнавартасных з'яў нацыянальнай культуры. Абагульнае культурнае значэнне яно з гэтага найперш зыходзіць і з гэтым найперш звязана. Бо недапушчальна і нават кашчунна тэкст Новага Запавету прыраўноўваць, скажем, да тэкстаў аповесці, хронікі ці паэмы якой-небудзь, якія маюць самадастатковасць менавіта як тэксты мастацкія, абстрагаваныя тэксты. Яны маюць, а тут не. Так што і прызначэнне дзеля асветы напрамую залежыць ад распаўсюджанасці і выкарыстання у сферы уласна рэлігійнай і канкрэтна у богаслужбовай практыцы. Пра якую асвету можа ісці гаворка тады, калі не выяўлена і не ўсвядомлена боская прырода святла. А света я асацыюю з святлом і на гэтым азначэнні сваёй робіў. І тут зноў жа мы вяртаемся да праблемы культурна-гістарычнага кантэксту і ў прыватнасці да пытання наконт аб'ектыўнай запатрабаванасці перакладаў той ці іншай эпохі. Тут можна рабіць, я не збіраўся гэта рабіць, нехта, відаць, зробіць нейкі гістарычны агляд выдання, напісання, распаўсюджвання Бібліі на беларускай землі. Але я гэта не збіраўся. Кожная эпоха запатрабоўвала адпаведныя пераклады. І, адпаведна, так вызначалася місійнае значэнне гэтых перакладаў, у тым ліку і беларускай мовы у прыватнасці. Місійнае значэнне яе мовы. Што ступень выкарыстання яе неаднолькавая у практыцы канфесій нашай краіны, Беларусі, гэта непазбежна і абумоўлена комплексам супярэчнасцяў. Абмеркаванне конкретной веровызнаўчай сутнасці якіх это задача, я сам так сфармуляваў, не для мяне і не гэтым разам. Аднак акрэсліць або хоць згадаць супярэчнасці іншага плану мой прафесійны абавязак. Справа ў тым, што філалагічную функцыю беларускіх перакладаў свяшчэннага пісання таксама немагчыма ацэньваць адназначна. Ужо таму, што яны не даюць належнага ў кадыфікацыі мовы, не маюць належнага значэння ў кадыфікацыі беларускай мовы. Яны не паўплывалі, пераклады гэтыя, не паўплывалі на развіццё стыляў беларускай сучаснай мовы і нават не спрыяюць развіццю адпаведнай тэрміналогіі. Привузка звесці, толькі да богословскай тэрміналогіі. Значит, усе разам взятыя пераклады, яны не спрыяюць развіццю нават гэтай тэрміналогіі. А ўсё разам і стварае праблему прыдатнасці іх дзеля богаслужбовага ўжытку. Напрыклад, калі улічыць, што пэўныя перакладчыкі рабілі іменно чытальны тэкст, каб ён быў, а потым выказвалі і публічна выказваюць прэтэнзіі, а чаму царква іх не прымае. Я зараз не розніцу не фіксую. Праваслаўная не прымае ці каталіцкая. Чаму іх не прымае? Таму не прымаеш. Яны не могуць выконваць тых задач, якія прызначаюцца ад самага пачатку. Вот один приклад приведу. Скажем, я реагировал, я з тих, хто називається практикуючи християнин. І коли реагую на переклади, реагую на їх відповідно все-таки з гэтым статусом найперше. Як чоловік, який присутнічає регулярно в церкві. То скажіть, коли... Коли ви почуєте у час літургії початок Євангелія від Луки, в яким буде сказано, що пишу тобі хахіль, почуєте слово хахіль,
то гэта не ўмацуе набожнасці. Я сам бачу, як людзі просто выходзілі падчас, калі я это чую. Умацуе набожнасці. Зноў такі, калі пачуе выраз «увінішча сваім фігу», гэта з перакладу, я так. Хоць нармальнае гэта «усадзе сваім смакоўніцам». То калі пачуе гэта «увінішча сваім кнігу», то ці будзе ён слухаць у такім перакладзе такое Евангелие. Для яго это будзе кашульства, самае натуральнае. Як бачите, мы все разом павінны лічыцца так ці інакш з матэрыялізаванай, як я азначаю, вечнасцю. А што это такое? А это традыцыя. Традыцыя, якая ахоплівае і богослужэнне, і культуру, і асвету. Прычым з іх гісторыяй і сучасным станам. Вось калі гэта мы усвядомім і будзем рабіць дзеля здзяйснення іменно гэта, ну тады будуць у нас тыя жаданыя, патрэбныя вынікі. Конечно, я разумею, што мы ніяк не абыдзем пытанне так званага канфесійнага шматмоўя. Бо конкретные пераклады таксама завязаны на адпаведныя традыцыі. І одно это православная традыцыя, другое католицкая традыцыя. І мы разумеем, што гэтыя традыцыі пераадольваць, як я сказал, это для нас матэрыялізаваная вечнасць. Таму пераадольваць іх як бы і не патрэбна. Это у кожнага з нас такая свядомасць. Але ці прыйдзем мы да адзінага перакладу свяшчэннага пісання, ясна застаецца пытанне. І пытанне сур'ёзнае. Хочам мы это ці не хочам? Таксама яшчэ пытанне. А можа не хочам? А можа не хочам? Я ж кажу. Навошта? Я ж кажу. На гэта таксама могуць быць адказы, не адзін адказ можа быць. Я ведаю пазіцыі розныя, у тым ліку, канешне, трэба звесці. А навошта тут, як бы, прыклад я прыводжу часта. Глядзіце. Я прошу пробачить, как мы... Да, я буду... Я уже завершил, але питання тут трошки вспомнить. Что я имею на увазі? Русский переклад, синодальный переклад, здійснений в 19 столітті на русскую мову, на тогочасную мову. І він з'являється дагэтуль адзіным для всіх. И для католиков, и для протестантов, и для православных. И он один и беспречный. Могут быть претензии до дробязя, до деталей у перекладе, але он как бы огульно признал, что ці хочем иметь такие же самые переклады. Поэтому узор. Это так само вот такое задание. Прошу пробачення, я свой час перестав, вялікі дякую. Дякую вялікі, Іван Алексеевич. Якраз вельмі прыемна за ваш канструктыўна-канкрэтны закід. Вельмі важныя некаторыя пытанні агучаныя, калі шчыра, некаторыя рэчы правакацыйныя, і я шчаслівы. Упэўнена, што гэта выглядча дыскусію, гэта шыкоўна. А з іншага боку, вельмі важна якраз пасылы сказаныя. Я хацеў усіх прысутных якраз да канструктыву схіліць, у тым сэнсе, што хацелася прасіць не апавядальных выступленняў, якраз такіх праблемна скіраваных. Не трэба апавядаць пра гісторыю біблейскіх перакладаў, мы это ведаем. У нас была асобная лекцыя отца Сергея Гордуна ў прыватнасці, не на адзіная. Гэта ёсць магчымасць пабачыць на выставе, ёсць магчымасць у каталогу адну з версій інтэрпрэтацыі этой тэмы пабачыць. Таму гэта ёсць. Спадзяюся якраз, што пытанне практычных, можа быць, прапаноў і праблемных інтэрпрэтацый будзе асновай для нашага абмеркавання. І прашу схіляцца да рэгламенту, который зараз агучу, можа 5 хвілін для выступлення, каб у нас была магчымасць усім ахвотным выказацца і ў далейшым арганізаваць яшчэ невялікае дыскусійнае абмеркаванне. Дякую. Я бачу, Галина Вениаминовна... Коли Иван Алексеевич будет сыходить, так я хотела все ж таки питання. Так,
Ну, прабачце, калі мы кажам, што Біблія жывая кніга, і я веру, што гэта так, там больш чым за 2000 год я як не перачытвалі, не каментавалі, не чыталі. Мы павінны зрабіць так, і культура павінна прыкласці намаганні, каб людзі чыталі і атрымлівалі і асалоду, і духоўную ўзнёсласць, а не толькі чулі слова святара і набажэнства ў царкве. Яна не стане жывой кнігай, калі яна не будзе неабходная чалавеку кожны дзень. Каб гэта зрабіць, патрэбна, на мой погляд, максімальна перадаць усё, што ў ёй ёсць. У тым ліку і яе паэтычнае хараство. Слова, тым больш Божае, не даходзіць да сэрцаў, калі яно не выказана так, як яно выказана ў Бібліі, у адзіна магчымай форме. У гэтым плане мне вельмі дарагая думка вельмі вялікіх знаўцаў, слынных знаўцаў святога пісання і філосафаў, якія глыбока разумелі, што гэта, і пераклалі на нямецкую мову, і гэты пераклад прызнаны, я маю на ўвазе тут стары запавет, адным з самых выдатных. Гэта Мартин Бубер і Франц Розенцвайг. Так вось Бубер піша, што недапушчальны парафраз ніколі у дачыненні да Бібліі. Я як філолог і вы ж філолог скажу, ён недапушчальны і ў адносінах у датычанні да вялікай паэзіі. Максімальнае набліжэнне. Так і тут. І тое, што ў Бібліі ёсць паэзія, што ў Евангеліях ёсць жанравыя прыкметы, ёсць у кожнага евангеліста непаўторны стыль, свая манера аповеду. Гэта не шкодзіць сакральнаму статусу Бібліі. Наадварот, яшчэ больш яго ўзвышае. І вось гэта праблема. Чаму быў зроблены сінадальны пераклад, які ўсё ж такі вызначыў такі фонавы біблійны слух людзей, якія размаўляюць па-руску. У набажэнства ж яго ён не быў прыняты, ён не для гэтага, каб людзі чыталі. І рабіліся і робяцца сучасныя пераклады. Зроблены, выйшаў у 2015 годзе новы пераклад, да якога запрасілі найбольш выдатных біблеістаў, перакладчыкаў, паэтаў расійскіх. Чаму ж не? Чаму у нас немагчыма гэта зрабіць? І каб ён быў, мой пункт гледжання, і вось я думаю, што Ірыны, ён павінен ўсё ж такі быць надканфесійным, гэты пераклад. Ён павінен максімальна не скажаць сэнсы, якія ёсць у слове, якое напісана да таго, як усе раздзяліліся на гэтыя канфесіі. І Біблія не вінаватая, і тыя, хто яе пісаў. Што усе падзяліліся, усе спрачаюцца, нам патрэбна так, а нам патрэбна так, яшчэ экклесіяст выказвае сумненні, ці не глядзіць на гэта з іроніяй, з усмешкай сам Усявышні, на нашы знешнія знешнюю вопратку. Вельмі важная сутнасць. Ну, на мой погляд, так. Дзякуй вялікі. Я выбачаюся, это ўжо хутчэй тады не пытанне, а меркаванне ў развіццё тэмы. Іншае, прынцыпова іншае бачанне адной справы. Я толькі не прадставіў Галіна Веніаміновна Сініла, кандыдат навук, вядомы прафесар з Белдзяржскага універсітэта, который уже давно займаецца таксама тэмай якраз перакладу святого пісання, найперш старазапаветных тэкстаў, даследавання гэтых тэкстаў, таксама і практык, і вучоны навуковец-тэарэтык. Акурат недавно у нас Галіна Веніаміновна чытала сваю лекцыю па пытаннях перакладу песні-песняў на беларускую мову. Якраз паэтычная пытанне паэтыкі гучала ў часе лекцыі вельмі гучна. Падыход прынцыпова іншы. Я упэўнена, што яшчэ ў некалькіх выступленнях, можа быць, зроду той жа Ірыны Дубянецкай пацвердзіцца ці абвергнецца. Але паколькі гэта было не пытанне меркавання, я прапаную, можа, на яго пакуль не адказваць, працягнуць сустрэчу. Прабачце, толькі вось яшчэ адно словца. Вось той же Сергей Сергеевич Аверынцаў, чалавек, якога я пра яго нават не магу сказаць, што яго ўжо няма. Такіх глыбокіх ведаў, такой глыбокай талерантнасці да розных канфесіяў. І сапраўдны, на мой погляд, хрысціянін, праваслаўны чалавек. Нішто не перашкодзіла яму перакласці і адмыслова, напрыклад, кнігу Іова. Так, што яе чытаеш, і ў цябе мурашкі па скуры бягуць. Ты разумееш, які гэта вялікі тэкст, калі ты не можаш чытаць яго ў арыгінале, то такі пераклад патрэбны.
Асабліва ў дачыненні да старазапаветных тэкстаў гэтыя словы набываюць большую актуальнасць, яны ў меншай ступені выкарыстоўваюцца ў набажэнстве хрысціянскім, гэта праўда, і тут фаза царкоўнае выкарыстанне вельмі шмат, але ўсё адно менш, чым новазапаветнае. Ось, значна менш. Таму гэта пытанне сапраўды істотнае ў дачыненні, але ладно, не буду выказваць. Прабачце, калі Ісус цытуе найбольш за ўсё прарока Ісаю, а прарок Ісая, яго кніга, гэта паэма, гэта вершы ў арыгінале, гэта эталон паэзіі на іўрыце. Дык хацелася, каб гэта было перакладзена так, як Гэта праўда. Шановне господарство, працягнем сустрэчу, размову. Можна было б дабіць філолагаў, вы выбачаеце за такое выказванне. У нас адным фронтам сядзяць знакамітыя мовазнаўцы, літаратуразнаўцы, якія прадстаўляюць найперш Беларускі дзяржаўны універсітэт. Калі дазволіце, я б прадставіў слова Мікалаю Григоровичу Прыгодзічу, таксама і даследчыку і практыку-перакладчыку з Беларускага дзяржаўнага універсітэта, доктару філалагічных навук, прафесару, вядомаму ў беларускім грамадстве чалавеку, але за мяжой таксама. І якраз што прыемна, на апошнім з'ездзе славістаў адначасова фактычна ішло выступленне па перакладах Бібліі на беларускую мову Івана Алексеевича Чароты і паралельна мерапрыемства Мікалая Прыгодзіча у іншым месцы з удзелам прэзідэнта Сербскай Рэспублікі. Як кажуць, таксама пра многа кажа. Олесю Александровичу. Конечно, мы практики. Я выступаю з некалькі іншай пазіцыі. Тому, несумненно, я підтримую тыя речі. Несумненно, я підтримую. Може, я пропоную так, сидячи розмови, вона буде більш утульною для всіх. Отказная тема, тому. Да. Я підтримую тыя думкі, які виказав у цілому Іван Алексеєвич, вони сапраўды датичаться всіх нас, але на них маю інше, як чоловіка, який фактично все своє життя присвятив викладанню білоруської мови. У університеті, в інших місцях мови кодифіковані. Про це сьогодні згадується. Отрымливается так, что у кожной из наших конфессий есть свои белорусскомовные тексты. Для меня это неприймально. Як мне, студенту, розтлумачить, что у розных христианских, скажем, у трох основах, разные тексты використовують. А де тоді один мовний режим? Мне так само не зрозуміло. А это уже ж не перший наш стол, правда? И была конференция «Мова Ісакова». И у нас на факультете было несколько круглых столов, присвяченных псалтыру непосредственно. Ни разу на этих наших круглых столах мы не убачили представников от солидных політичних ведомств нашої країни. Я маю на увазі, що і тих, хто керує нашою ідеологією, і, може бути, найперш уповноваженого по справах релігії національних меншостей. Я розумію, що держава у нас якби не вмішується в ці справи, якби збоку. Но ми видатно розуміємо, що збоку вона не стоїть. Хоча і ми стоїмо в той чи іншій ступені збоку, а держава якраз регулює. Значить, ці проблеми, які ми сьогодні знімаємо, може бути не настільки актуальні для її. І це оправдано з пункту гледження того, що сьогодні про це прозвучало, білоруська мова все більше і більше тратить свої позиції, які у свій час були завоювані, але вони поступово доходять на другий план. Як і ввогуле духовне життя, що б ми з вами не говорили, мы легко это заважаем в опошние годы, коли не десятигодие, это нечто далеко другорадное. Все хвалюются за быттё, а не за іншую речь, не за духовность в этом сенсе. Это с одного боку. Для меня, конечно, вельми важно и подтримливать певную традицию, яка есть и у католицкой церкви, и у православной церкви. Навряд чи буде у нас коли-небудь зроблений, як у Руської православної церкви, один переклад священного писання. Все одно у нас на сьогоднішній день, поки ми не визначилися з тими чи іншими проблемами в нашій білоруській мові, це просто проблематично. Це правда, може бути
быць нейкі пераходны этап, можа быць пераходны тэкст, які у той ці іншай ступені быў аднолькава ўспрыняты нашими христианскими конфессиями в этом смысле. Но я еще раз подкреслю, что для меня вельми важно выпрацаваць некую адзіную пазіцыю. Мы поговорили сегодня, и поговорим, и зноў будем говорить далей, але конкретики, накіравання на некое вырашэнне все-таки нема. Есть у нас представники и православных, есть представники Ян Кремес, доктор, и от группы перекладчиков католицкой. Однако, так как мы все это начинаем оценивать, каждый старается свои проблемы решать по-своему, то эти іншай ступені. Хотелось бы, чтобы на таких круглых столах выпрацовывалась некая единая платформа. Чтобы мы знайшли поразумение. Может быть, не треба нам 2 біблійні комісії, не треба нам 3 групи перекладчиків при різних установах культових. Може бути, пора вже нам яким чином об'єднуватися. Поки що може бути на нашому зрівні. Нехто ж починає з повіння. Не все ж, Олександр Григорович, починати. Може і нам треба якось задуматися. І реальні речі говорити. Тому що ми одно і те говоримо. Я ж присутничаю на всіх цих круглих столах. І ми одно і те. Я своє, Иван Алексеевич свое, Сион Скремис свое, Дмитрий свое и так далее. И так, ну это правда. Это так. Потому что некоторые старожитности, когда мы говорили про старобелорусскую мову и ее використання в сакральной сфере, допустим, то мы с вами ведаем, Ирина Владимировна это подтвердит, что отсутность нормы, это была норма старожитности. Ну, але сегодня уже той период прошел. Я хочу сказать, что те переклады, які мы сегодня налічили, Иван Алексеевич налічили 18, допустим, и они застаються в истории. Але вже это историчный факт. А нам треба працювати над сьогоднішнім. Да, поки що вони будуть використовуватися. Ті ближайші, які ми лічимо, найбільш актуальні, найбільш дійсні. Але ж ми зібралися для того, щоб вирішити, хто увійде в цю комісію об'єднальну. Чому наші перші ієрархи не делегують відповідні повномочства певним особам, щоб присутничати на цих круглих столах і вирішати реальні речі, а не просто поговорити. Я человек открытый, я завсёды говорю так, как думаю в этом сенсе. Потому что чем больше мы будем робить этих круглых столов, тем меньше у нас будет реальной работы. А работой реальной треба заниматься. Как мы неколи проводили разные международные конференции, мы обовязково, Александр Александрович Швед, Иван Алексеевич так само, мы обовязково робили некие что? Выводы организационные, может не только организационные. Мы вирішали конкретные питання. На що звернути увагу, де підправити, може бути в орфографії, може бути у виданні словника. І опошне, поскольку мы все-таки больше практики. Нам сегодня, я лечу, что это наша беда, и Академия наук Института мовознавства, и нас, тех, кто занимается перекладами, кто цікавиться этими проблемами. У нас на сьогоднішній день нема нормального термінологічного словника релігійної лексики. Ірина Володимировна Буцько зробила це на уровні старобілоруської мови. То є сьогодні ми зробили, але у нас нема такого словника, як можна було взяти, відкрити і побачити, як та чи інша лексема перекладалася, допустим, у різних виданнях. І священне писання, і псалтира, апостоли і так далі. А це так само треба робити. Да, я знаю, що Інститут мовознавства працює над великим тлумачальним словником білоруської мови. Ну і нам, щоб нечим реальним зайнятися, варто було про це так само подумати. Тому що термінологія – це основа в даному випадку. Хоча многие лічать, що у християнстві немає термінології, що це звичайне слово, тільки, звісно, використовується у певному сенсі, з певним значенням. Но термінологія, вона є і буде, це однозначно. Все, что я хотел сказать. Думок еще много, але все же не выходит.
Дзякуй вялікі сапраўды за ваши меркаванні. Перакладаў у нас багата, это правда. І так было ва ўсе часы, кажучы пра гістарычны кантэкст, вы абсолютно дакладна сказалі у нас. Стабільнасць у разнастайнасці ад самага пачатку. Ад 16 стагоддзя у нас ужо было безліч друкарняў пры адсутнасці хаця б адной дзяржаўнай. Все, што можна, друкавалася прыватнымі, канфесійнымі і іншымі друкарнямі, друкавалася як хацелася, як маглося. У выніку ўжо ў 16 стагоддзі колькі тых выданняў біблейскіх побачыла свету абсалютна ў розных традыцыях. Нічога не змянілася. Мы не любім папярэднікаў, не дапрацоўваем пераклады папярэднікаў, не адаптуем іх да сучасных нормаў у пераважнай большасці. Вось, да прыкладу, у лекцыі Сергія Гардуна это пытанне гучала. Можна ўзяць пераклад Лукаша Дзякуць-Малея. Даволі адэкватны пераклад на жывую мову свайго часу. Мову мала адрозную ад мовы Купалы ці Коласа, па хорошым рахунку. Але со сваімі спецыфічнымі асаблівасцямі. Мова мяняецца натуральна, але калі Коласа і Купалу мы можам рэдагаваць, і ў перавыданнях это робім, усе это чыеся там і таму падобныя рэчы, суфіксы мяняем, нават сінтаксічна мяняем часам пабудову слова ў сказе. А то ў дачыненні да перакладаў сакральных, от лепш я свой жа. І ў выніку сапраўды беларусы ў лідарах па колькасці перакладаў, можа, з суседзяў не скажу, што самае-самае, але на дзіва мы наперадзе. Ці гэта добра, вялікае пытанне. І ці будзе ў нас некалі адзін пераклад? Дакладна не будзе, бо папярэдні нікуды не дзенем. Добра, шановне гаспадарства, можа, я яшчэ б хацеў даць слова Алексей Александрович, все ж таки удакладніце, якія пераклады, іх па пальцах можна палічыць, зроблены з арыгіналу? З грэчаскай мовы таго часу, з іўрыту, так вось гэтым справа. Гэтым справа. Таму што там перасоўванне сэнсаў, гэта святое пісанне. Гэта вялікія памылкі атрымліваюцца, пераклад з перакладам. Перакладаў са старажытных моў поўных, я не ведаю, баюся прыдумаць, каб не памыліцца. І што толку, кажучы па-руску, у колькасці, калі яны не з арыгіналу? Яны не патрэбныя зараз зусім. Калі зроблены для набажэнства, яны ёсць. Так і ёсць, але тут кажам пра новы закон. Так. З усімі асаблівасцямі гэтага перакладу, так? Гэта правда? Выданне арыгінал не арыгінал. Так. З арыгіналу толькі гэты. Там жа яшчэ Іранім Стрыдонскі і Лютэр зразумеў потым, што нельга, як Гёте казаў. Зацвіталі, вось, цвілі яблыні ў яго, перакладуць на японскую мову, а потым назад на нямецкую, будуць ужо лішні. У кожным сказе там такое ёсць у гэтых перакладах. Гэта чыстая праўда. Шановне гаспадарства, каб дакладнасць гістарычную дапоўніць і, баюся паўтарыцца, дабіць ўсё ж філолагаў, все-таки Ірына Владимировна, можа, слова скажаце з гістарычнага падыходу. Ірына Владимировна Будзько, вядучы навуковы, калі не памыляюся, супрацоўнік Інстытута мовазнаўства Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, вядомы даследчык, кандыдат філалагічных навук і спецыяліст якраз па старабеларускай мове, па рэлігійнай лексіцы, складальнік адпаведнага слоўніка. Добрый день, шановное господарство. Дякую вялікі, што далі мне магчымасць сказаць некалькі словаў, і хочу два пункты абазначыць. Гэта старажытнасць, што мы маем у старажытнасці, і ўсё ж такі вось гэтую сучасную сітуацыю. Канешне, стракатасць была вялікая у старажытнасці. Нам вельмі часта даводзіцца чуць, што не было на старабеларускай мове таксама поўнага корпусу біблейскіх тэкстаў перакладзена. Не маем мы як адзіную кнігу, Біблію на старабеларускай мове. Маем толькі асобныя кнігі старога і новага запавету, перакладзення старабеларускую мову розных аўтараў. Вельмі часта мы забываем ролю царкоўна-славянскай традыцыі, якая актыўна развівалася у старажытнасці на беларускіх землях. Неяк мы засяродзіліся толькі на перакладах на старабеларускую мову, а вось тыя тэксты, якія былі створаны на царкоўна-славянскай мове тут. Хтосьці іх называе рэдакцыяй царкоўна-славянскай мовы і так далей. Мы пра іх забываем. Забываем пра пракасы раннія, якія першыя прыйшлі да нас.
пра іншыя пераклады. І яшчэ забываем пра цытаты з Бібліі, якія фіксуюцца ў шмат якіх помніках старабеларускай пісьменнасці. Значыць, пераклады былі, яшчэ нейкія, проста яны да нас не дайшлі. І вось гэтая стракатасць, адсутнасць нормы была нормай, яна перайшла да нас і ў 20-м і ў 21-м стагоддзі. Як бы вось гэта традыцыя не змянілася. І пераходзячы да сучаснага моманту, я хачу адзначыць наступнае. Мяне хвалюе не колькасць перакладаў на беларускую мову, а ўсё ж такі сапраўды уключэнне гэтай лексікі, хай гэта не тэрміналогія, лексіка з сакральнай семантыкай, у сучасныя лексікаграфічныя выданні. Што нам з гэтым рабіць? Таму што ствараецца вялікі тлумачальны слоўнік беларускай мовы. Мы ведаем апошні толькі выдадзены амаль 50 гадоў таму. Нашыя суседзі маюць ужо некалькі шматтомных, сур'ёзных тлумачальных лексікаграфічных выданняў. Мы толькі прыступаем да гэтага, і вось гэтая сакральная лексіка, лексіка з семай сакрум, яна павінна там быць. Вось. І адкуль корпус тэкстаў, адкуль нам яе браць? Вось наяўны корпус, які сёння ёсць, ужо унесены ў базу даных сучаснай беларускай мовы. І плануецца, што гэтая лексіка будзе прысутнічаць у новым тлумачальным слоўніку. І моя асабістая прапанова і прапанова калег з Інстытута мовазнаўства выпрацаваць сістэму памет. Каталіцкая, праваслаўная, пратэстанцкая, каб развесці вось гэтыя спрэчныя моманты ва ўжыванні. Таму што параўноўваючы па крысе вось пакрокава пераклады, можна заўважыць, што ёсць варыянты пераклада некаторых лексем з класічных моў ці з тых падставовых, якія ляглі ў той ці іншы пераклад, якія, ў прынцыпе, узаемазамяняльныя. Яны не нясуць такой, скажем так, ідэалагічнай маркіроўкі. І могуць ужывацца і там, але ёсць пэўная колькасць варыянтных номінацый, узаемазамена якіх выкліча пэўную спрэчку. І мы павінны улічыць ад, пекла апраметнае, ангел, анёл, архангел, арханёл, псалем, псалом, вораг, непрыяцель. Вось непоўны пералік гэтых варыянтных номінацый, узаемазамена якіх у перакладах, які выкарыстоўваюцца у той ці іншай канфесіі, выкліча пэўныя спрэчкі. І таму я вяртаюся да таго, што мы прапануем даваць гэтыя номінацыі у тлумачальных слоўніках, але з выпрацоўкай сістэмы памет. Каб відавочна было, што гэта ўжываецца ў касцёле, а гэта ўжываецца ў царкве. Асобнае пытанне, якое не хачу зараз закранаць, але яно таксама вострае дастаткова, яно тычыцца онімнай лексікі. Вось гэта проста асобнае пытанне, можа пытанне стварэння асобнага слоўніка ці лексікаграфічнага даведніка. Зараз проста я не хацела б на ім канцэнтравацца. Вось, у прынцыпе, што я хацела сказаць. Дзякуй вялікі. Сапраўды можна было б скласці беларускі слоўнік, напрыклад, імёнаў асабовых, пачынаючы ад Ісус, Езус, Ісус, і завяршаючы, любым, амаль што, на жаль, ці на шчасце, не ведаю, хай будзе разнастайнасць на шчасце, ўжо лепш прыемна. Тую сітуацыю, которую маем, але сапраўды адчуванне такое, што мы маем розныя беларускія мовы. Прынамсі, дакладна мы маем розныя практычныя традыцыі. Ці традыцыі ў прабачэнне, яшчэ хацела звярнуць увагу на тое, што калі б мы ўзялі нават пераклады
30-гадовай даўнасці, то там мы сапраўды казалі па розных мовах, таму што выкарыстаны не толькі розная лексіка, але і розныя арфаграфічныя і граматычныя традыцыі. Зараз ужо мы не гаворым пра разнабой у арфаграфіі і у граматыцы. Усё ж такі набліжэнне ў гэтых адносінах ідзе. Гэта беларуская мова, нарматыўная беларуская мова, сістэма скланення назоўнікаў, дзеяслоўнага форма змянення, яна не пярэчыць граматыкам. І зараз мы гаворым толькі пра розніцу ва ўжыванні лексем, словам. Але варыянтнасць у тэрміналогіі ці нейкай тэрміналагічнай групе, яна норма. Гэта нармальна, асабліва для моў, якія развіваюцца. І тут я лічу, што толькі час нам дапаможа вырашыць гэтыя праблемы. Я нават не бачыла тут праблемы. Проста фіксацыя. Мова сапраўды гэта жывая рэч, і слова гэта першае, што рэагуе на змены у грамадстве. Слова, не граматыка, а вось лексіка. Дзякуй. Дзякуй вялікі, Ірына Владзіміровна. Я ўпэўнены, што будзе на гэты конт шмат таксама пытанняў і прапановаў. Заставайцеся з намі за сталом, будзе дыскусія, я думаю. Я хацеў адзінае, што сказаць, можа будзе цяжкасці пытання у нас з хіба пратэстанцкім поглядам на жыццё, бо ён розны. У нас ёсць прадстаўнікі евангельскіх цэркваў у прыватнасці, я думаю, на сваё бачанне яшчэ выкажуць абавязкова. Паколькі самі руку ніхто не цягне, я буду працягваць вот такое манапольнае называнне. Імя Ірыны Дубянецкай ўжо называлася не раз, як у чарадзе вот этих практыкаў, перакладчыкаў, я думаю, было б лагічна назваць. Ірына Дубянецкая, доктор сакральнай тэалогіі, спецыяліст зноў жа і практыку в даследаваннях старажытных тэкстаў і у перакладзе Бібліі на беларускую мову. Калі ласка. Дякую. Одразу завязалась такая дискуссия. Я, конечно, я могу кинуться с головой, я могу так аккуратненько. Наконт питання, це треба нам одне. А ви не з ногами? Не з кулаками, ладно, хай так. Наконт питання, це потрібно нам один переклад. Я з гэтым питанням працавала давней, и некоторые из тут присутных памятают, потому что заявленных у нашем круглом столе минимум 5 человек были присутные на моей першей спробе собрать усіх разом, и менавіта усіх, хто працуе з перакладамі на беларускую мову Бібліі і літургічных тэкстаў, дзеля вот некая такой спробы уніфікаваць ці хаця бы абмеркаваць супольную тэрміналогію. Гэта было у 2010 годзе у цэнтры Святого Язэпа, ровно 8 гадоў таму, у кастрычніку 2010 года. І там сапраўды удалося сабраць прадстаўнікоў усіх канфесій, якія працуюць з перакладамі, і навукоўцаў самых розных. І мы вельмі інтэнсіўна працавалі, у нас там было на дзень 25 дакладаў, і вот уже гэтыя 25 дакладаў паказалі, што не будзе адзінага падыходу. Не просто, што не будзе яго цяпер, а яго не будзе ў аглядальнай будучыні. І трэба штосьці рабіць менавіта з гэтай сітуацыяй. І сітуацыя такая, калі пачынаеш адцасоўваць эту сітуацыю, толькі што, як спадарня Ірына сказала, што норма – гэта адсутнасць нормы ад самай старажытнасці. І яно працягваецца ў цяперашнім часе, і відаць, гэта сапраўды беларуская сітуацыя, і нічога ў гэтым трагічнага няма. От якраз дзесьці унікальнасць беларускай традыцыі – гэта шматстайнасць. І відаць, гэта
мы мусім вот хутчэй чым бедаваць гэтай прычыны, хутчэй вот асэнсоўваць гэта і святкаваць гэтую рэч. Іншае пытанне, ці патрэбна, вот, значит, калі немагчыма, так, немагчыма, але вот ці насамрэч патрэбна адзіны пераклад. Практыка іншых краін, дзе перакладаецца Біблія рэгулярна, паказвае, што чым большая колькасць якасных перакладаў, тым большая магчымасць у спажыўца гэтай мовы, у ўжывальніка гэтай мовы наблізіцца да разумення Бібліі. Кожны новы пераклад будзе іншым, все роўна будзе з іншага боку падыходзіць да перакладу. Прычыны мы уже гаспадар Скотт акрэсліў на пачатку, якія могуць быць розныя падыходы да перакладу, і это зразумела, і кожны будзе іншы прадукт, і ніводзін пераклад не будзе дасканалым ніколі. Тут уже некалькі разоў згадывались русский синодальный пераклад як узор. Русский синодальный пераклад можа зусім і не быць этим узором, потому что, зноў-таки, як літургічны пераклад ён не меўся быць таким, бо в русской православной царкве в літургіі не ўжывалася руская мова. Ён быў зроблены менавіта для шырокага ўжытку. І як пераклад ён ніяк не можа быць узорным, таму што як пераклад ён мае велізарную колькасць хібаў, і пераклады на беларускую мову, якія зроблены на аснове рускага синодальнага перакладу, паўтараюць гэтыя хібы, яшчэ плюс могуць дадаваць свае. Таму, на маю думку, лепш сапраўды, калі мы робім розныя пераклады, то гэта добра. Калі пераклад у выніку будзе, скажем, я як біблістам, напрыклад, я буду мець вельмі много крытыкі да гэтага перакладу, і буду бачыць, што ён і тут неправільны, і там не так, і гэтак не так, і все роўна скажу, лепш, каб ён быў, чым каб яго не было. Все роўна кожны новы пераклад гэта чарговы скарб у скарбонку. Гэта вельмі важна. І кожны перакладчык, на маю думку, гэта вельмі вялікі герой. Гэта я яшчэ на мінулым круглым стале таксама гэта казала, што все перакладчыкі Бібліі на беларускую мову, асабліва ў 20 стагоддзі, гэта все героі, якіх трэба неяк узносіць і даследаваць больш, чым мы гэта робім. І тады, вяртаючыся да пытанняў, якія гаспадар Чарота падняў, Біблія як жывая кніга і Біблія як кніга, у якой там ёсць пераклад Бібліі, які мае пэўныя місіянерскія рэчы. Пытанне паўстае ва гэтых перакладах, чыя Біблія, чыя гэта Біблія. І гаспадарыня Галіна сказала, што Біблія не адказная, сам тэкст Бібліі не адказны за інтэрпрэтацыі канфесій, якія паўсталі на яе аснове, за рэлігіі, якія паўсталі, абапіраючыся на штосьці ў Бібліі. Біблія старэйшая за рэлігіі і за канфесіі. І калі яна жывая, то гэта самы лепшы падыход, які, мне здаецца, у сучаснай гебрайскай традыцыі, падыход такі, што Біблію не трэба перапісваць, Біблію трэба перачытваць. І сапраўды не толькі кожнае пакаленне перачытвае Біблію па-свойму, а сапраўды можа быць, в прынцыпе, і кожная там буйная супольнасць можа перачытваць Біблію па-свойму. І гэтыя перачытванні заўсёды будуць адрознымі. Але кожнае гэтае перачытванне будзе дадаваць, зноў-такі, да агульнага разумення Бібліі, да агульнага прачытання Бібліі. І таму, чым, відаць, зноў-такі, гэта яшчэ тая самая думка, што чым больш мы маем людзей заангажаваных у прачытанні Бібліі, тым лепшае гэтае прачытанне можа быць. І я пачала 2010 годам, а хочу зараз сказаць, чым гэтая гутарка, не моя цяперашняя кароткая прамова, а тое, што я хочу сказаць, загаршаецца у панядзелак, это значит, у гэты панядзелак, які толькі што быў, мы прэзентавалі кніжку Паўла Касцюкевіча, якая называецца «Бульба ў райскім садзе». Гэта да пытання, якое казаў гаспадар Чарота, пра кашчунства у прачытанні Бібліі. Так, што, значыць, калі штосьці гучыць на думку
слухача гучыць недастаткова пабожна, гэта з'яўляецца кашчунствам. І вот гэта пытанне, зноў-такі, тое, што казала спадарня Галіна, пытанне стылю перакладу. У Бібліі стылі самыя розныя. Гэта не толькі паэтычны, пра які ўжо было сказана, гэта і міталагічны, і палацавыя хронікі, і гумар. Кніга Йоны разлічана на тое, каб вы чыталі і рагаталі, а не заміралі ў пабожнасці. І пабожнасць таксама паўстае праз гэта. І там сам стыль кнігі зроблены так, каб на сутыку слоў чытач чуў гэты гумар і смяяўся. І праз гэты смех прыходзіў да той багаслоўскай ідэі, якая туды закладзеная. І гэта таксама вельмі важна. Також, што робіць Павел Касцюкевіч. Павел Касцюкевіч, які выдатны гебраіст, выдатны, і які таксама уваходзіць у групу перакладу новай беларускай Бібліі, які гебрайскую мову сучасную яго ўвогуле вучыўся ў школе і ўсіх свае навукі атрымаў на іўрыце. І ён перакладае у гэтай сваёй маленечкай кніжачцы, якую я ўсім вельмі рэкамендую прачытаць і атрымаць велізарную асалоду, перакладае біблійныя рэаліі, не мову, а біблійныя рэаліі на сучасныя рэаліі. Гэта все робіцца з гумарам, гэта все робіцца смешна, гэта все там кшталту Майсей правадыр гастарбайтараў. Міла Шалева ён працягвае, так само. Рэклама пророкаў. Так, там ці Йона, той самы Йона ухіліст, так? Значит, все такія вельмі пашыраныя слэнгавыя тэрміны, якія ўжываюцца цяпер, он ужывае, то што любому абсалютна чалавеку будзе зразумела, і пры гэтым ён сапраўды расказвае, пра што ідзе гаворка ў Бібліі. І гэта надзвычай цікава. І надзвычай цікава, чаму он гаворыць, чаму бульба ў райскім садзе. Гэта ўжо філалагічнае пытанне. Там усё было. Таму што і зямля калючкі і васілька. Так, ён гэтыя коці дардар, якія павінны зямля росціць чалавеку пасля парушэння забароны на плод з дрэва, мы не ведаем, як іх дакладна перакладаць. І вот дардар у сучасным іврыце азначае васілёк. Мы перакладаем як церня і асот, прыкладна. Там церня зразумела, асот там больш-менш як пустазелля нейкая. А ў сучаснай мове гэта васілёк. І ён кажа пра эту зямлю калючкі і васілька. І там у яго вельмі многа паўстае лінгвістычных цікавых пытанняў, якія біблісту цікавы. Якраз на гэтай прэзентацыі я казала, што я не ўяўляю, як эту кнігу чытаць не біблісту. То есть не бібліст атрымае, мусіць, 40% таго задавальнення, якое атрымае бібліст ад гэтай кнігі. Але пры гэтым кожны атрымае велізарнае задавальненне. Вось. І такім чынам, і тады таксама, і там паўстала з аўдыторыі пытанне, а вот, скажам, ці публіка не будзе абурацца на гэтую кнігу, ці не будзе адтаржэння гэтай кнігі. І вот зноў паўстала пытанне, чыя Біблія, каму яна адрасаваная. І сапраўды, як бы гэты кантэксты ўжывання Бібліі могуць быць вельмі шырокія і вельмі розныя. Літургічны ўжытак – гэта велізарны, буйнейшы кантэкст ужывання Бібліі, але не адзіны. І вот тут варта згадаць тое, што ўжо трошачкі згадывалася на папярэднім круглым стале, што самы першы пераклад Бібліі, які ў нас быў зроблены, ці нават в 16 стагоддзі Францішкам Скарынам, ён не быў разлічаны на літургічны ўжытак. Ён быў вельмі канкрэтна, вельмі мэтанакіравана прызначаны чалавеку па-за царквой. Чалавеку, які ходзіць у царкву, які чытае Біблію для свайго ўжытку. Вельмі канкрэтна, не буду зараз падрабязна расказваць гэту тэму, але гэта менавіта так было зроблена. І той самы пераклад гебрайскі з Віленскага кодекса 262 таксама не быў прызначаны для літургічнага ўжытку.
І гэта Біблія, якая не прызначаная для літургічнага ўжытку, пераклад Бібліі, які не прызначаны для літургічнага ўжытку, не толькі мае сваё права на існаванне, вот гэтыя пераклады адыгралі велізарную ролю у фармаванні вот той цывілізацыі, у якой мы з вами знаходзімся, у тым свеце, у якім мы з вами знаходзімся. І відаць большую ролю, чым пераклады прызначаныя для літургічнага ўжытку. Таму і тыя пераклады маюць права на існаванне. Конечно, калі ёсць один прыняты тэкст, ну гэта вельмі добра, і тады это одна сітуацыя. Калі ёсць много розных тэкстаў, гэта іншая сітуацыя, і ніводная з іх ані горшая, ані лепшая. Ну і апошняе, чым я завяршу, каб уже просто буду не адцягваць вашу увагу на сябе, тое, што мы вот сапраўды цяпер працуем над новай беларускай Бібліяй. Вось і спадар Алесь філолагаў хацеў дабіць, у нас яшчэ філолаг Ягор Пустафа, які таксама практык перакладу Бібліі на беларускую мову, які таксама філолаг, і таксама тут. Так, і я кажу, што тут прысутных некалькі чалавек удзельнічаюць у гэтым праекце. Што за гэтым праектам будзе, не ведаю. Цяпер гэты праект паралельна гэтаму праекту, паўстала пытанне, што там прадстаўнікі цэркваў сабе думаюць. Прадстаўнікі цэркваў сабе думаюць, бо таксама беларускае біблійнае таварыства таксама ладзіць вот такі гэты праект перакладу міжканфесійнага, і большасць беларускіх цэркваў гэты праект увайшлі, а тыя, што не ўвайшлі, я на адну з іх спадзяюся, што яны яшчэ ўвойдуць. Так што гэта супольная праца робіцца. На маю думку, ідэальны пераклад для 21 стагоддзя павінен быць то, што новая беларуская Біблія хоча зрабіць. Ён мусіць сапраўды патлумачыць сучаснаму чытачу, даць сучаснаму чытачу тое, што мог зразумець чытач часоў чытання Бібліі. Для гэтага абавязкова патрэбныя каментары. То есть, скажем, перакладаць Дардар Васільком мы не будзем, безумоўна. Значыць, гэта мусіць быць дадзеныя нейкія... Там з калючкамі ёсць. Ёсць. Мусіць быць зроблена на прыклад, у мяне калі там потым будзе яшчэ час у дыскусіі пра гэта раскажу, там пра лінгвістычныя знаходкі, лінгвістычныя праблемы, з якімі мы сутыкаемся. Ну, але цяперашняя ідэя это менавіта паспрабаваць актуалізаваць менавіта той тэкст, які быў напісаны у першым тысячагоддзі да нашай эры, актуалізаваць для 21 стагоддзя. Актуалізаваць такім чынам, каб ён прагучаў, як ён зайграў тымі фарбамі, каб з яго якраз дзесьці шчысціць гэту велізарную паціну, якая, скажем, калі я такі прыклад часам прывожу, калі мы у 19 стагоддзі все ведалі, што фрэскі чорныя, і што іконы чорныя. І нават гэту паэзію ўвайшло ў літаратуру, ўвайшло гэтыя цёмныя лікі. А потым, калі рэстаўрацыя стала такой, ужо выйшла на высокі ўзровень, пачалі іх чышчаць, і аказалася, што яны яркія. Аказалася, што ў іх фарбы. Аказалася, што фрэскі яркія, іконы яркія. Яны ззяюць золатам, яны зіхацяць блакітам, яны чырвоныя, яны зялёныя. І біблійны тэкст такі самы. Ён зіхацець усімі фарбамі. І калі мы яго ўводзім тое, што робім гэту традыцыю перакладу па нашым сучасным уяўленні пабожнасці, то есть пабожнасць — это архаіка. Пабожнасць — это не архаіка. Пабожнасць — гэта тая сапраўды жывая, трапяткая вера, разуменне свету, адчуванне свету, якое выкладаецца ў самую жывую, самую сакавітую, самую прыгожую мову Бібліі. Ну, гэта таксама пытанне сучаснага перакладу. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Сапраўды вельмі важныя зноў жа думкі, падыходы, прынцыпова іншае бачанне. Такое адчуванне кожны чалавек з тых выступоўцаў, што ўжо сваю пазіцыю паспелі агучыць, выказваў прынцыпова іншае бачанне адной той самай сітуацыі. Хаця, здавалася, пазіцый можа быць 2-3, але бачым, колькі людзей, столькі пазіцый, і ўсе яны аргументаваныя. Паколькі мы ужо трошкі перайшлі і да, прасцей кажучы, парафразу, можа і да біблейскага рэпу, сучасных інтэрпрэтацый, вершавана-музычна, сленгавых і любых іншых, мне падаецца, варта яшчэ вярнуцца да
того, з чаго часткова пачыналі. Іван Алексеевич прадстаўляў працу беларускай біблейскай камісіі пры праваслаўным узгархаце. Я думаю, што варта было б даць слова якраз тым самым прадстаўнікам канфесійных, да, структур, которые маюць сваё пэўнае бачанне. Ужо толькі што згадвалася сёння імя Ксяндза, але не адзін у нас хорошае прадстаўніцтва рымска-каталіцкага касцёла ў Беларусі. То, калі ласка, вам слова, ваше бачанне, ваши падыходы. Я адзінае, што скажу, вельмі прашу прабачыць, буду адыходзіць. Анатоль Миколаевич Цыбурака, загадчык навукова-даследчага аддзела кнігазнаўства, будзе дапамагаць у мадраванні. На двоих тут будзем танцаваць разам. Дякую саме. Я ksiądz Jan, саме узначалюю секцію по перекладі літургічних текстів офіційної доктрини Костюла при конференції біскупів, але у нас саме є супрацовництво, є колектив супрацовників, і я, може, свою думку викажу наприкінці, бо я так по ходу помічав собі, хто що виказує, кажу кожному, як але нашу позицію саме представить доктор біблійної теології Марина Пашук, шматгодовий супрацовник нашої секції, більше 20 років займається практикою, тут многі ще підкреслюють, тому, будь ласка, для Марини слово. Ну, по-перше, треба згадати те, що католицький костюл на Білорусі, відказуючи на заклик Другого Ватиканського собору перекладання Святого Писання на національній мові, вельми активно до цієї справи долучається. У 1989 році для цих методів була створена комісія спеціальна, яка з 2002 року почала називатися секцією по перекладі літургічних текстів і офіційних документів при конференції католицьких біскупів Білорусі. Перше, чим почала займатися секція, це біблійними текстами для римського імшала, який побачив світ у 2004 році. Це було подиктовано пасторськими і евангелізаційними потребами. Ну а затым наступная пастырская патрэба – это стварэнне імшальнага лекцыянарыя з біблійнымі чытаннямі з Новага Запавету, са Старога Запавету. І ў 2005 годзе эта праца была распачата і пачалі выходзіць па чарзе тамы, 6 тамоў усяго выйшла гэтага лекцыянарыя. Ну а кульмінацыяй працы секцыі, канешне, сведчаннем такога адказу на заклік Другого Ватиканского собору стало у 2012 годзе выданне Євангелія, 4 Євангеліяў для супольнасці каталіцкай. І ў 2017 годзе, як вынік працы над лекцыянарыем, былі сабраныя тэксты з Новага Запавету і таксама выдадзеная асобна ўжо цалкам увесь Новы Запавет. Таксама была вельмі складаная праца распрацавання карт альбо мапаў, не ведаю, як тут лепш. Вельмі дакладная складанасць была вельмі вялікая, таму што не ўсе геаграфічныя назвы існавалі, іх трэба было неяк ствараць. Ну и самое важное, что для удзялення сакраментаў таксама неабходны былі тэксты. Падчас гэтых рытуалаў, удзялення гэтых рытуалаў таксама выкарыстоўваліся біблійныя тэксты. І для гэтых рытуалаў таксама ствараліся не толькі ўжо з Новага Запавету, але прыходзілася таксама перакладаць са Старога Запавету. То есть у раздзеле біблійныя чытанні вельмі шмат гэтых тэкстаў. Самой вялікай працай стала праца над кнігай малітваў для святароў і манаскіх супольнасцяў на Беларусі, якія забавязаны да малітвы асвячэння часу, так яна называецца, або інакш літургія гадзінаў. Выйшла ўжо 3 тамы гэтых кніг, 4-й зараз рыхтуецца, і ў гэтых тамах вельмі шмат таксама чытанняў са Старога Запавету, не кажучы пра тое, што амаль усе псальмы таксама перакладзены. Крыніцай перакладу для гэтых тэкстаў з'яўляюцца штутгарскія крытычныя выданні Бібліі, Бібліі гебрайскай, септуагінты, вульгаты, Новы Запавет, гэта Нестліаланд, 27-е, цяпер ужо 28-е выданне. Ва ўсёй гэтай працы над біблійным тэкстам, над перакладам біблійнага тэксту, канешне, мы памяталі пра традыцыю
каталіцкіх святароў пачатку 20-го, сярэдзіны 20-го стагоддзя. Гэта ксяндза Ільдэфонса Бобіча, это стварэнне Евангеліярыя, 21 год з казаннямі. Гэта і Адама Станкевіча, які ў 38 годзе ў Вільні выдаў першы, так скажем, лекцыянарый, таксама з каментарыямі. І кнігі, поўныя кнігі Новага Запавету, выдадзеныя Пятром Татарыновічам і Вінцэнтам Гадылеўскім, у якіх ёсць таксама каментарыі. І гэта вельмі важна, таму што пры ўсёй гэтай працы над перакладамі згадваецца тэкст з дзеяў апостальскіх, калі эфіопскі еўнух чытае ў дарозе кнігу Ісаі, і да яго далучаецца апостол Філіп, пытаецца, ці разумееш, што чытаеш. І ён адказвае, што як магу разумець, калі мне ніхто не растлумачыў. Таму справа перакладаў сапраўды гэта цяжкая праца, але яшчэ цяжэйшая праца гэта стварэнне тых каментарыяў, якія б дапамаглі зразумець біблійны тэкст. Ну і над гэтым каталіцкі касцёл таксама схіляецца над этой праблемай і імкнецца штосьці для гэтага зрабіць. Дзякую. Дякую вялікі, спадарыня Марыта Пташук. Нагадую, што гэта быў доктар біблейскай тэалогіі, і вось гэта маленькая прэзентацыя выданняў, шыкоўных, грунтоўных выданняў, напэўна, задае далейшы тон для размовы. Хто хацеў бы, магчыма, прабачце, гаварыўся так, Пашук, прачытаў не так, як варта. Калі ласка, хто хацеў бы працягнуць у... Добра, вы пакуль занатоўваеце, а далей мы перадаем слово Сергею Сергеевичу. Гэта наш прадстаўнік ужо тэалагічнага інстытута хрысціян веры евангельскай, доктар філасофіі. Калі ласка. Дякую вялікі, всіх вас вітаю. Вже тут казалі тую праблему, якая была на біблійным таварыстве, калі мы былі 22 сакавіка в гэтым годзе. І мы тады вызначалі якраз тое, што адна з тых праблем гэта якую мову выкарыстоўваць пры перакладзе Бібліі на беларускую мову, асабліва гэта датычыцца до назваў якіх-то геаграфічных аб'ектаў, гэта датычыцца до імён апостолаў і вось некаторай тэрміналогіі, і нават даже выказвалась такая думка, што можа зрабіць якой-то каркас на сучаснай беларускай мове, а ўжо потом кожная канфесія вставіць адпаведныя гэтай канфесіі тэрміны. Але гэта, наверное, не самы лепшы шлях, як гэта зрабіць. Што датычыцца до пратэстантаў, то в большасці няма якіх-то зафіксаваных літургічных тэкстаў, і калі мы ўжо выкарыстоўваем якія-то тэксты, то гэта будзе прамыя цытаты са Святога Пісання. Ну і падчас набажэнства вучыць пропаведзі, дзе выкарыстоўваецца сучасная мова, в большасці нашых царквоў гэта руская мова. І на наш погляд, наверное, самое галоўнае гэта зрабіць максімальна дасканалы пераклад з мовы арыгінала, з древнегабрэйскай, з древнегрэйскай мовы, чтобы гэта было дасканалы пераклад, так, чтобы як гэта вучыць, як Дух Святы даў апостолам, даў тым, хто пісаў гэта пісанне, гэта запісаць, каб до нас дайшло, чтобы это было так перакладзена. Ну і, наверное, тая праблема, якую ўжо тут высказвалі, гэта выкарыстоўваць на самой справе сучасную беларускую мову. Ну і каб тыя імёны, асабліва да якіх мы прывыклі, можа з сінадальнага перакладу, і калі яно перакладаецца на беларускі, не все ведаюць, напрыклад, што Лукаш і Лука гэта адзін і той же чалавек. Некаторыя імёны яны вельмі пахожыя, некаторыя розныя, як гэта зрабіць. І, наверное, тут вельмі важна, як лінгвісты дапамогуць у гэтай справе. У нас адзін з нашых пастароў, Антоній Букун, ён зрабіў пераклад Новага Запавету і прыповесці на беларускую мову, якую мы тоже выкарыстоўваем в тых царквах, дзе пропаведь гучыць на беларускай мове, і калі, напрыклад, даже в церкві на
большая частка проповіді на рускай мове, але ж ми час ад часу выкарыстоўваем беларускую мову, то мы як бы так карыстуемся гэтым новым запаветам, які ёсць. Але ж калі гэта будзе зроблены пераклад з мовы арыгінала, вось напрамую з древнегрэцкай на сучасную беларускую или з древнегабрэйскай, то я думаю, што гэта будзе вельмі добра і гэта будзе также дапамагаць папулярызаваць сучасную беларускую мову сярод прыхаджан царкоў, чтобы людзі маглі на самой справе выкарыстоўваць свой родны язык падчас набажэнства. Дзякуй. Великий дякую за коротку, але вельмі змістовну репліку. І так, тут, бачите, частка вже розійшлася удільників, тому каб не згубити так, остатніх, ми будемо лаконічними, але справді змістовними. І Сергій Сергійович згадав якраз наступного нашого промовцю, тому застається тільки додати, що отець Антоній, так, пастор написав на церкві, так непригоже, я згодно знав, Антоній Іванович, в такому випадку Боком, ласка, перекладчик Біблії на білоруську мову, ваш такий практичний досвід, будь ласка. Вітаю всіх. Я хотів би некалькі словаў сказаць у працягу усяго таго, што тут гаварылася. Як уже не раз гучала, што у нас ёсць, в прынцыпе, адна беларуская мова, хоць тут гаварылася, но ёсць рэальна тры дыялекты. Диалект православный, диалект католицкий и диалект, я бы сказал так, протестантско-светский. Потому что в евангельских церквах нема некой специфичной любови до тых ці іншых формул, и тут, в принципе, агульна открытая на те прапановы, які гучаць, и тут так само, як и такая вот эта светская опция перекладов Святого Писания, то есть тут есть разные традиции, и они перемешиваются у складана сказаць, у якой прапорцыі. Калі гаварыць пра увогуле сітуацыю з перакладамі, то я б сказаў так, што з аднаго боку на сённяшні дзень я б сказаў свайго такого практычнага, маё практычнае меркаванне, што сфармаваўся пэўны канон перакладу новага запавету. І з новым запаветам, нягледзячы на разнастайнасць выданняў, больш-менш тэкст ён больш-менш аднолькавы. Ёсць нюансы, то есть могуць з'яўляцца новыя пераклады, новыя нейкія нюансы, больш адлюстроўвацца, некаторыя моманты удакладняцца, але ў цэлым ужо можна взять любы сучасны існуючы пераклад, даступны пераклад і больш-менш быць упэўнены, што той тэкст, які мы чытаем, ён больш-менш адпавядае таму, што было напісана. Калі гаварыць пра стары запавет, то тут сітуацыя трохі больш складаная, потому что вот этот канон, ён яшчэ реально не выпрацаваўся. Калі гаварыць пра новы запавет, то пачынаючы ад першы пераклад, это Кузьмалея Луцкевіча, который заклаў нейкую такую вот стандарт, і в прынцыпе на базе гэтага стандарта розныя пераклады з'яўляліся. Што тычыцца старога запавету, то тут, конечно, Янка Станкевич падклаў свінню ў беларускай мове, зрабіўшы свой, як сказаць, вельмі арыгінальны пераклад, который фактычна малаўжывальны, і таму, в прынцыпе, реально уже нейкая традыцыя такога зразумелага перакладу, яна уже яна фармавалася уже на працягу 90-х гадоў, і фактычна уже ад выдання Бібліі ў перакладзе Васіля Сёмухі уже можам гаварыць, што нейк пачынаецца фармавацца нейкі вобраз таго, як павінен выглядаць біблейскі тэкст старога запавету па-беларуску. Я это кажу менавіта для того, што патрэбна напрацоўка матэрыялу, таму што не можа з'явіцца просто так, не спушчаны з поля, дасканалы ідэальны пераклад з арыгінальным. Калі мы вспоминаем того ж самого Іероніма Стридонскага, то да яго працы было мноства перакладаў старалацінскіх. Калі мы вспоминаем Мартина Лютера, который зрабіў добрый пераклад, было мноства перакладаў нямецкіх, которые, калі мы вспоминаем любы з такі вядомы стандартызаваны пераклад, то в прынцыпе кожны пераклад ён меў сваіх папярэднікаў. Можа быць там трохі іншая сітуацыя з сінадальным перакладам, но это, как сказаць, это больш выключэнне, чым правіла. Калі гаварыць пра тое, як пра добры, уплывовы, толковы пераклад, то я б сказаў, што самае галоўнае, што патрэбна, это патрэбна жывая хрысціянская супольнасць, якая рэгулярна карыстаецца біблійным тэкстам. І тут самае галоўнае пытанне гэта нават не столькі наяўнасць пераклада, колькі даступнасць пераклада. І самае важнае пытанне, я б сказаў, у першую чаргу, гэта пытанне таго, які
что текст повинен быть доступным. Что толку, что у нас 18 перекладов, коли, что называется, 15 из них можно знайти только у библиотецы у одинковом выгляде. Их может быть хоть 218. Гэта ситуацию не зменит. Зменит ситуацию тады, коли будут наявности под рукою переклады, которые могут допрацоўвацца, могут рэдагавацца, потому что сапраўды вот эта проблема, про якую узгадывалася, что замест того, каб рэдагаваць стары, звычайно ствараецца новы. И пасля як бы такая вот это, але з другого боку вот эта наявность комиссий, наявность того, что уже вот есть пэўная традыцыя, она дае надею, что будут формоваться новые, ну як сказать, будут не формоваться новые, а будет формоваться такая уже допрацоўка перекладов, а не стварэнне новых перекладов. Ну и на сегодняшний день я бы сказал, что есть, ну, принамсі 5 перекладов нового заповету, якія претендуют на то, как это быть, нейк это вот, стать основой этого переклада. Які из них будет, то это вырашить народное голосование. То есть, то, что люди будут, час покажет, то, что люди будут читать, то, что люди, чим будут люди користатися, тыя видання, які будуть у наявності. Тому що, пробачте мене, вот это, дякую Богу за 2017 год, коли на протягу одного года з'явилося порядка 80 тисяч біблійських текстів по-білоруську. Но на початок 2016 года у Білорусі було, на всю Білорусь, я прикинув, не було коли человек хотел купить библейский текст, была махчимость только на 100, у наявности было только 100 особников, разных остатков разных текстов. И все, то есть на початку 2016 года, как знайти Библию на белорусской мове, її було фактично требовалось шукать недзе, у кого некого застався некий остаток. В сённяшні момент, принамсі, есть такая махчимость, ну, вядома, где, что человек, який шукає, може знайти. Ну і тут питання, вот это, які переклади люди будуть шукати, якими будуть користатися, ну, час покаже. Дякую. Господар Антоний, великий дякую за оптимистичное завершение выступления. Это было народное голосование, еще напереди, так, міркуючи по всім. Ну, а я, як модератор, дозволю себе волюнтаристськи передати слово знову представнику філологічного факультету, коли я правильно розумію, так? Гэта спадар Єгор Владимирович Приставка, який ось возьме зараз слово, коли ласка. Шановні колеги, вот свое вот такое выступление хотел бы начать с жартом, где есть 3 белорусы, там есть 5 меркований. Тут уже больше. Так. 3 белорусы, 5 Библий, каждому своя Библия, свой вариант, своя мова. Это, конечно, добро и в неким сенсе добро, в неким сенсе дрэнна. І коли ми глядимо на біблійські тексти, які є вже біблійські переклади, це теж сапраўды велика колькість, то нам подається, що вони всі вельми разнастайні. Так? І можна було так подумати, коли ми поглядимо тільки назву, це вже такий хрестоматийний приклад Євангелія поводле Яна, так? І добровісті поводле Ія, і Аанна. Чотири варіанти. Усі Можна не познати. Большість Ян, але є один Яан у Станкевича, один Іоанн у Дзекуця Малея і один Іоанн у православних. Я пропоную вернуться до Яханаана. Еще один вариант. Такая разностайность может быть такой посполитого читача скластиться, что заходы тексты вельми розные. Хотя в целом шмат у чим їх характеризує одностайність. Так? Яни шмат у чим супадають одно в одним. Экзегетичное выражение в целом так само подобное. И я бы сказал, что тут говорка идет про традицию, да? Традиция. Только тут традиция может быть не только добрая, але и традиция очень кепская, потому что для чего мы робим переклад? Для того, чтобы люди лепш зрозумели Бога, лепш зрозумели текст, лепш зрозумели это послание, месседж. Але часом традиція нам просто перешкоджає зрозуміти текст.
Таму перакладаў павінна быць шмат, яны павінны быць розныя. І мы павінны быць з сабой сумленныя. Як вот сёння згаданы уже доктор Ян Станкевич, ён шчыра сказаў, што ён перакладае на літоўскую великалітоўскую мову, правда? Ён быў шчырым у гэтым, і гэта мова, на якой ён перакладаецца, трошки адрозніваецца, да чаго мы привыкли з вами. Таму павінны быць пераклады розныя і канфесійныя, і пераклады для звычайнага чытання, для домашняга чытання, для эстэтычнай асалоды. Еще калісьці я вот з сваім навуковым кіраўніком Ніной Барысаўнай Мічковскай, мы там шмат абмяркоўвалі пераклады, яна мне сказала такую вельмі цікавую рэч. Я абмяркоўваў там беларускія пераклады, і я спытаў: Ніна Барысаўна, ну так тут же вот не з арыгінала перакладзена, написано, што са старажытнай грэцкай мовы. Яна мне сказала вельмі такую слушную штуку, такую слушную рэч, што перакладчик, ён як сцяг корабля выкидывае гэты вот надпіс, перакладзена з мовы арыгінала, і насамрэч ён робіць што хоча. Вельмі часта такое адбываецца. Ён хаця б ведае, правда, што да, так, таму нам трэба быць максімальна шчырымі. Максімальна нам трэба быць шчырымі з тым, што мы робім, максімальна шчырымі з тым варыянтам мовы, якой мы абіраем. І я думаю, што гэта дасць нам добрыя вынікі і дасць нам плён у тым, што мы робім. Адносна, я думаю, што праца камісіі, калі б яна нейкая камісія была агульная, яна была б карысна менавіта для пэўнай уніфікацыі менавіта геаграфічных онімаў, так назваў. Таму што яны сапраўды выкарыстоўваюцца вельмі розныя, але тут важна было б яшчэ і прыслухоўвацца да розных людзей, таму што гаспадар Чарота сказаў, што камусьці ў царкве, напрыклад, яму не пасуе пачуць імя там. Такое імя было, а камусьці, я ведаю таксама людзей праваслаўнага веравызнання, якія ў царкве не могуць успрымаць беларускую мову, таму што там гучыць слова спасение. Ну, ці гучаць такі царкоўны славянізм, шмат царкоўны славянізму ў тэксце. Таму дзякую за увагу. Великий дякую, Егор Владимирович. Можно я конкретный такой вот приклад, просто такие, опять провокационный. Вот эта пригожая книжка, я поцікавилась, з чего перекладали. Оказывается, вот с этого брали литургия годин. И вот псалом перший, слынный, ну я на память его ведаю в оригинале. Шановные мои сябры, нема тут слова святых. Грешники на сходах святых. Святых это кадош у тексту Танаху, второго заповету, только у дочинении до Бога. Только. Тут стоит слово цадики. И оно не перекладается как святые, потому что еще с великой литеры. Это ж сенс инший отрывается. Я хочу про это сказать у конце, але поскольку вы спровоковали эту самую, то я вам откажу. Белорусской мовы на белорусскую. Не, ведаете саме. Гэты псалтыр, шкода, што нема аўтараў, не толькі аўтарскіх кнігаў. Быў без згоды касцёла выкарыстаны нашыя тэксты. Вось это я змененыя, зробленыя, тое, што падабаецца, было пакінута, што не падабаецца дадаць самае. На гэта ўжо была вы пра гэта сустракаліся на гісторыі Сакрум казалі, было таксама сустрэча ў нашай інтэрпаляльнай куры, пра гэта гаварылі самае. Это плагіят. То, что вы маете, это плагиат, который по прямым значениям, который был украдена праца костела без сгоды, выкористана, зменена тому. Что там? Мы не несем отказательства. Мы несем отказательство за то, что решили. Питание для пригодности. Я кажу про коштовность новизны. Переклад белорусский на белорусский. Коли можно, я уже докончу сам. Да, я хотел как раз вам пропоновать, бо, насколько я разумею, заявленных докладчиков у нас спіс фактично вичерпаний і більше не буде те, пробачте, да? Про переклад особливих слов, таких складаних. Ага. Ну ось тоді вибирайте, чи хочете ви підсумувати цілком і все. Пробачте, Калінаска, у Так. господара Керла є Є господара Керла. So this is very interesting for me to hear. Мені вельми цікаво усього це чути. And I've learned a lot and thank you for it. Я шмат чого довідався і я дякую вам за це. I have two questions that have just briefly been touched upon. I'd like to hear more answers about. Есть два питания, которые у меня возникли, которых мы докранались, и я бы хотела больше про это почуть. At your different institutions,
what level of Greek and Hebrew are required of your advanced students? Який узровень єврита і грецької мови потребується від ваших студентів у ваших інститутах, у ваших едукаційних So that's just the first question. Це перше питання. А кроме Института теологии и крышечка у БДУ нигде не вывучается. Ну, я хочу сказать, что... У гэтым справа. Ну, Я хочу сказать, что в теологическом институте тоже вывучается. Вот Егор Владимирович у нас выкладывает. Так я и кажу, что вывучается. Але где университетов у нас есть? А у заходнім свете у кожным университете, який поважає себе, гэта ёсць. Ось і всё. Well, there's even a decline in the West in the study of ancient languages. На Заході так само є занепад у таким вивченні таких стародавніх мов. Unfortunately, it's driven by economics. На жаль, це все диктується економічним станом. But nevertheless, as translators of the Bible, the commitment to the original text is so important. Але для перекладчиків Біблії присвяченість цим оригінальним текстам вельми важна. Відданість. Yeah. And that's an ongoing work and process because of discoveries of texts and also lexical discoveries, meanings of words. І це вельми важне питання, отданность к этим текстам, потому что открываются новые значения и новые слова, новые значения слов и новые слова. And I know you all, as fellow scholars, know that. Я знаю, что я веду, что вы все науковцы, вы это ведаете. But it's just wondering about the generation of scholars who will be doing our work. Я просто, у меня питання про наступне покоління науковців, які будуть протягувати цю працю. Where will they come from if they're not trained in these areas? Куди вони візьмуться, коли у цих сферах їх не рихтують? Ось, це питання якраз саме важне. Дякую вам велике, що ви його задали. Тому що ваш занепад – це великий розквіт у порівнянні з нами. Я добре ведаю, що робиться у Злучених Штатах. У Колумбійському університеті у Колумбії вчився мій син, і він скончив гэты слинні університети. Я ведаю, що там є відділення, де це вивчають. У кожному університеті, який себе поважає. А у нас то, що було, вон сидить Олена Борисевич, яка на моїй кафедрі викладала іурит. У яе права нотаріального подпису, у яе 8-й там узровень, не ведаю які, ведання іўрыту, ёй няма чаго рабіць, тому что гэта закрылі, зачинили ва універсітэце. У мінулым годзе мы выпустили 8 чалавек, маленькую группочку, і ўсё, нічога няма, на жаль. Адкуль возьмуцца гэтыя перакладчыкі? Колькі б мы тут не крычалі, мы павінны рыхтаваць людзей, які ведаюць старажытна-грэчаскую, гэта ёсць, гэта немагчыма закрыць, і старажытна-габрэйскую, іўрыт. Нікога гэта не непакоіць. Ну, беларускую мову, само сабой, яшчэ мы беларускую тут не будзем ведаць. Fortunately, in seminaries I've taught at, it was Latin, Greek, and Hebrew, and Aramaic. Гэта мой галоўны боль, вось асабіста мой, і ўсё. So I've taught at seminaries where it was Hebrew, Aramaic, Latin, and Greek. Скотт викладав у університетах, де вивчали латинь, арамейську мову, грецьку мову. Latin drops. They drop Latin. Вони перестали викладати у цьому університеті латинь. Hebrew and Aramaic drop. І так само перестали викладати габрейську мову і арамейську And мову. then a very low level of Greek. І залишився вельми низький узровень грецької мови. And some of it could be understood in my context as being almost anti-Semitic. І у нашому контексті це можна лічити як антисемітизм. Це правда і так і є. This is what it really is. So, but my second question has to do with the approach to translation. Моє наступне питання зв'язане з підходом до перекладу. I've not heard it discussed at all, but it is an interesting problem.
Я не знаю, как это ранее мяркоўвалася, але гэта цікавая праблема. In English, we have many translations to choose from. У ангельскай мове у нас ёсць шмат перакладаў, з которых мы можам выбраць. And they vary for a lot of reasons. Яны адрозніваюцца па розным прычынам. But one fundamental reason is the approach to the translation, how you approach a translation. Але одно важное пытанне, як гэта падыход да перакладу, як падыходзіць да перакладу. So I'd be interested in hearing how different translators here understand the approach to the text. Should it be more literal? Should it be more of a, not paraphrase, but dynamic equivalent, somewhere in between? How do you come to unity on that? Я бы хотела пачуць пра тое, як вы прыходзіце да адзінства ў пытаннях падыходу да пераклада, на чым, як гэта літаральны пераклад, ці гэта дынамічны пераклад, ці парафраз. Будь ласка, хто хотів би адказати на гэта прынцыповае пытанне? Могу отказать на это питание, потому что все переклады, которые у нас робилися и робятся, вот з трох керунків, які ви визначили, більш близькі до тексту, динамічний еквівалент і у нас все переклады, які робилися, всі мали на увазі більш-менш близькі до оригіналу. І тут, звісно, тут постає питання, два питання. Ведення оригіналу, то, що ви казали, що глибинного розуміння сенсу оригінального тексту, і з другого боку, вот это давлення традиції перекладу, про яке так само тут вже було сказано. Але поки що ми ще не узбилися на динамічний еквівалент. У нас ще поки що цього нема. У нас поки що хутчэй гаворка ідзе про переклади для літургічного ужитку і переклади, скажу то, що ми над чим ми тепер працюємо, науковий переклад. Науковий переклад, не scientific academic. У нас тільки в гэтым пакуль што ідзе. У нас пакуль што яшчэ ніхто не браўся за пераклады, адресаваныя там некай канкрэтнай групе, адресаваныя там к штату з парафразамі. У нас пакуль што такога няма. Можа, яно яшчэ ўзнікне, але пакуль што няма. У нас, я вот одиное, что вот еще додам, что у нас все переклады, вот як кольки б у нас не было, все робились с причины голоду. Не с причины багацця, что вот у нас много есть, вот еще гэтага не стае, а с причины того, что вот няма чего читать, няма чего уживать, и тому треба зрабіць вот что-небудь, хоть як-небудь. И тому все кинулись робить поособку. Потому что у кожного был свой конкретный голод, и каждый хотел задоволить свой конкретный голод. И пока что у нас вот этой вот раскоши, хотя у нас их много, але раскоши переклада у нас пока что нема. И тому пока что еще вот никому не пришло в голову у нас оправды робить вот эти с динамичными сенсами переклады. Ну еще про динамичные переклады, динамичные эквиваленции Юджина Найда, то, конечно, у некаторых моментах перакладу можа не так паслядоўна, але гэтыя прынцыпы выкарыстоўваюцца. Без іх проста немагчыма. Варт, Хрысціян Норд таксама зрабілі вельмі шмат у падыходзе да біблійнага тэксту. Калі б мы пераклалі зараз усё літаральна, то гэты тэкст быў цікавы толькі для вузкапола спецыялістаў. Не быў бы яго проста не ўзялі б у рукі звычайныя чытачы. Тому без гэтага мы не абыдземся. Напрыклад, трымаць жазло, мець уладу. Дякую вялікі за адказы на пытанні. Бачыце, зноў выйшла невялікая дыскусія. Дастаткова, да, і майго голаса, каб працягнуць. І вось тут прагучала якраз пытанне якасці перакладаў і, напэўна, ёсць такі
і вышэйшы сэнс, што мы вас прапусцілі, спадарня Алена. Так, зараз даем слово Алене Васильевне Борисевич, старэйшаму выкладчыку кафедры культуралогіі факультэта сацыякультурных камунікацый БДУ. Тут адэкамендаваны як перакладчык з іўрыт і на іўрыт з правам матэрыяльнага подпісу. Вось так цікава вже это прагучала. Яшчэ раз падкрэслім, сапраўды ваше выступленне будзе для нас дуже каштоўным. Будь ласка. Дякую вам велике. Лена, все ж таки лучше на микрофон. Так, для публики. Так. Не потренировалась на велике? Все, спрацовала. Дякую вам велике, особливо за те, що на конці виступаю, тому що завжди пам'ятають ліпше, що в конці, що добре місце мені досталося. Я хотіла б звернутися знову, але вельми коротко, до питання волошок, васильков, тобок і бульби. І менавіта про гэта я буду зараз казаць. Я ўвогуле даследую польскія пераклады Бібліі на польскую мову, які былі зроблены ў 16 стагоддзі. І чаму я тут апынулася, не толькі іх, але пераважна. Таму што ў 16 стагоддзі у польскай культуры склалася сітуацыя вельмі падобная да той, у якой мы зараз сидзім. І у якой мы зараз усё гэта сидзім і абмяркоўваем. Выйшла шмат перакладаў Бібліі на польскую мову, з іх 4 поўныя на працягу аднаго стагоддзя. Калі мы будзем ацэньваць узровень развіцця тэхнікі тагачаснай і сённяшняй, то гэта прыкладна як нашы 18, якія тут існуюць. Гэта былі пераклады таксама рознаканфесійныя. І чаму вось я выбрала такую тэму для свайго кароткага выступлення? Таму што высветлілася, што нягледзячы на адрозненні паміж перакладамі, якія ёсць, і пераклады рабіліся з розных моў, нехта хлусіў вось так па-перакладчыцку, пісаў, што я з усіх моў адразу перакладаю. Былі такія пераклады на тытульнай старонцы, гэта указвалася. Гэта значыць, што аўтаматычна немагчыма высветліць, з якой мовы ў дадзеным канкрэтным выпадку перакладалася. І калі што, то я перакладаў не з гэтай. Вось менавіта гэты радок я пераклаў вунь з той. Так. Але былі тыя, хто, скажем так, чэсна імкнуўся перакладаць з арыгіналу. Напрыклад, Сімон Будны. І што я хочу сказаць, што нягледзячы на тое, што пераклад ажыццяўляўся з розных моў, нягледзячы на тое, што гэта былі рознаканфесійныя пераклады, адзінае месца, дзе заўсёды ёсць адрозненне, гэта перадача біблійных рэалій. Імёны так, часам ёсць, часам няма. Рэаліі амаль 100%. Дробязь, але непрыемна. І вось у нас сустракаюцца такія рэчы, такія расліны, такія прадметы побыту штодзённага, пра якія мы, па-першае, нічога не ведаем нават сёння. Ёсць біблійныя таварыствы, якія дзейнічаюць там 200 год і больш, якія выдаюць кніжкі са здымкамі, з малюнкамі, што гэта такое было. Ёсць даведнікі для перакладчыкаў, выдадзены таксама, напрыклад, і ў Ізраілі, і ў некаторых іншых краінах, дзе падрабязна расказваецца пра што, дзе гаворка, і што гэта за інструмент, напрыклад, быў. Ёсць шмат артыкулаў, напрыклад, пра біблійныя музычныя інструменты напісана больш за 20 артыкулаў на ангельскай і іншых мовах. Але гэта не набліжае нас часам нават наадварот, да разумення таго, што гэта было, што гэта быў за аб'ект. І таму перад намі, урэшце рэшт, устае задача выпрацаваць падыход да перадачы біблійных рэаліяў. І гэта, як мне здаецца, адзінае вельмі важнае заданне, тому што, як паказвае вопыт, гэта тое, чым заўсёды адрозніваліся пераклады. Маглі нічым больш не адрознівацца толькі гэтым, на адну і тую ж мову у нашых суседзяў. Можа, мы іншыя вельмі нейкія адрозныя, але, здаецца, мы будзем паўтараць гэты шлях. Так вось, калі мы скарыстаемся з вопыту суседзяў, мы ўбачым, што былі выпрацаваны 3 стратэгіі збольшага перадачы вось гэтых васількоў і іншых назваў. Па-першае, вельмі дапаможная аказалася септуагінта. Калі не ведаеш, што рабіць, карыстайся септуагінтай, так, таму што нібыта ведалі. Так робяць
збольшага ўсе час ад часу. Напрыклад, у нас ёсць такая расліна таямнічая, якая на габрэйскай называецца дудаім. Септуагінта падае мандрагору, і вось гэты корань мандрагоры пайшоў у вульгату, і пасля ўсіх, хто не ведае, што рабіць, ён піша мандрагоры і не вельмі хоча ўнікаць, што там сапраўды было. Што робіць Будны? Будны адзіны, дарэчы, са сваіх сучаснікаў піша, што я не ведаю, што гэта такое, у каментары, і пакідае старажытна-габрэйскую лексему дудаімы, толькі афармляе яе граматычна згодна з правіламі польскай. Так, Іван Фёдораў відавочна неяк ментальна быў з Лютэрам звязаны, таму што ён піша збольшага яблака дабравонная. Так, і Ян Леапаліта, напрыклад, і брэсцкая Біблія ўвогуле ідуць у народную міфалогію, яны беруць слова з польскай мовы, з дыялектаў покшык. Гэта традыцыйнае абазначэнне таксама нейкай магічнай расліны, пра якую не шмат вядома, але ў яе ёсць магічныя нейкія ўласцівасці. Так, вось такія стратэгіі. Значыць, мы маем демістыфікацыю, гэта мы ідзем да сваіх нейкіх слоў і ствараем з біблійнага тэксту нейкі такі свой народны тэкст. І гэта вельмі часта сустракаецца у перакладах. Напрыклад, ёсць, гэта асабліва відавочна на перакладзе назваў музычных інструментаў. Ёсць такія два інструменты — кінор і угав. Пра кінор вядома, што там былі струны, больш нічога не вядома. Як ён выглядаў, таксама сумнеўна, хаця альбо быў падобны да ліры, альбо яшчэ да таго, што зараз выглядае гітара, ёсць розныя версіі. Але вядома, што там былі струны. Зараз гэта скрыпка ў сучасным іўрыце. Але гэта не дапамагае. Струн мала было, у Невеліч больш. Так, Невель быў больш падобны да арфы, гэта праўда. Гуслі вялі. Вось пра гуслі ўсе і пішуць пасля. А пра угав вядома было, што гэта быў такі інструмент спецыфічны, пра які увогуле нічога не было вядома. Былі версіі, што альбо гэта быў ударны, альбо струнны, і таму перакладаў шмат. І вось што пра гуслі. Скарына перакладае гуслі. Гуслі — гэта ў яго кінор, а угав у яго гэта варганы. Фёдораў — півніца у яго гэта кінор, а гуслі у яго гэта угав. Можа, пераставіў слова, хутчэй за ўсё, таму што гуслі неяк больш пасуюць да гэтага кінора. Так. Што робяць польскія таварышы? Будны робіць так 50 на 50, каб усім. Я хочу вот ведаць польскамоўныя таварышы. Вы адразу сказали, што у наших суседзяў Радзівілаўская, Нясвіцкая Біблія, Будна — это не ў наших суседзяў. Тут трэба вельмі дакладна разумець, гэта беларускія пераклады на польскую мову. Это не суседскія пераклады. Вуйк — это у суседзяў. Ну, калі мы геаграфічна глядзім, дзе яны друкаваліся. 16 стагоддзя Вуйк — это поўная Біблія. Радзівілаўская, Нясвіцкая — поўная Біблія. Так, праблема ў тым, што тэкст Радзівілаўскай Бібліі бліжэйшы да тэксту Вуйка, чым да іншай. Так што тэкстуальна ўсё ж такі, калі мы хочам быць чэсныя, гэта зараз і тады гэта былі, здаецца, ўсё ж такі ў большай ступені наши суседзі, але гэта не змяняе сітуацыі той, што Будны выкарыстоўвае слова арфа і да гэтай арфы дадае пішчаўка. Пішчаўка — гэта ў яго угав, якая была варганамі у скары. Так варган — это пішчаўка. Ну, па стылі інструментаў так, гэта духавы інструмент атрымліваецца. Брэсцкая Біблія, Радзівілаўская, выкарыстоўвае заходнія ўсе абазначэнні, у іх гэта у перакладчыкаў арфа і арганы. На арфях і на органіях.
Так пишуць. Так, ну гэта толькі інструментаў датычыцца. Іншыя рэчы таксама ствараюць шмат цяжкасцяў, але вось агульную тэндэнцыю мы бачым. Ёсць дамістыфікацыя, калі мы перакладаем на сваё, вось гуслі ў нас будуць і ўсё. І калі мы не разумеем нечага, мы шукаем аб'ект, які ў нашай культуры падобны да гэтага, перакладаем, і гэта было на той час прымальна, не ведаю зараз, ці будзе гэта прымальна. Ёсць стратэгія так званай варварызацыі. Калі мы шукаем слово, альбо бярем са старажытна-габрэйскай, альбо з грэцкай, альбо з лацінскай, альбо з нейкай іншай мовы, якая нам падаецца чужынскай. І уводзім гэтае слово, каб паказаць, што гэта аб'ект, з якім мы не вельмі знаёмыя, ён для нас чужы, але мы прыкладна ведаем, што гэта такое. Ну і ёсць стратэгія, якая, мне здаецца, вось яе Будны прымяняе, які вельмі старанна ўсё каментуе, і якая на сённяшні дзень, можа, была б і найлепшая. Гэта каментаваныя нейкія адзінкі, якія мы ўводзім у тэкст. Але пры гэтым, пры ўсім, мы не можам у тэксце пакінуць пустое месца, а пасля толькі каментар даваць, што вось гэта альбо пакінуць на старажытна-габрэйскай. Мы павінны нейкі варыянт выбраць. І вось гэта самае цяжкае, якое слово мы паставім у тэкст. Да яго мы можам напісаць паўстаронкі каментараў, але на што гэтыя каментары мы павесім, вось гэта трэба вырашыць, і гэта, мне здаецца, ну як паказвае мой вопыт аналізу гэтых перакладаў, это вось адзінае месца, дзе не толькі канфесіі будуць заўсёды адрознівацца ад адной, перакладчыкі ніколі не прыйдуць да згоды. Таму, сапраўды, адзінага перакладу у нас не было, няма і не будзе. Толькі з прычыны вось гэтых кінораў, угаваў і іншых. Дякую, Алена. Зараз можна звярнуцца сучасным перакладчыкам да досведу музыколагаў, музыкаведаў. Ёсць такі пласт. Ён і у нас быў прадстаўлены, але гэта таленавітая жанчына, на жаль, сышла з жыцця. Ніна Сцяпанская, мы сябравалі. Яна кандыдат музыказнаўства, кансерваторыі выкладала. І яна вывучала, яна ідэнтыфікавала музычныя інструменты, якія ўзгадваюцца ў псалтыру. Яна нават магла папеўкі выканаць, асноўныя мелодыі, аснову тое, што гучала у першым храме, пабудаваным Саламонам. Таму што часцей за ўсё проста колькасць струн узгадваецца. 10-струнная ці там 4-струнная струнны музычны інструмент. І параўноўваючы з тым, што было на Блізкім Усходзе ў іншых народаў, можна знайсці нейкія адпаведнікі, што як гэта нават выглядала. Хаця малюнкаў няма, добра было, энцыклапедыі не стваралі, гэта цяжка. І яшчэ там ёсць іншая праблема, якая звязана больш з нашай свядомасцю. Але вось калі ў тэксты песні-песняў паэт-аўтар ужывае дудаем, для яго гэта сугучча вельмі важна. Гэта той жа корань, які у доді, звароты, самае там частотнае, частае да улюбёнага, да каханага. Важна, што гэта перагукаецца. Таму вось Лютер думаў, ўсё ж такі гэта лібас эпфель, яблыкі кахання, а не мандрагоры пустая. Вось таксама перакладчык знаходзіцца на скрыжаванні некалькіх гэтых варожых лагераў, скажем так. Тут і чытач, і арыгінальны тэкст. Ёсць яшчэ адзін вораг у перакладчыка, гэта ягоная моўная свядомасць. Ёсць такі прыклад у кнізе быцця, калі ўзгадваецца абутак. І ў старажытна-габрэйскай мове нааль. Гэта агульнае слово для абутку. Верагодна, там не было нейкага асартыменту шырокага. Усе перакладчыкі з нашага рэгіёну перакладаюць адзінагалосна амаль. Вось гэты нааль, як вы думаеце, чым? Не. Ботамі, сапагамі. Так нават на выявах сярэднявечнай рэнесансі Масей сцягвае перад кустом, які не згасае, боты сцягвае. Ну вось такія боты, доўгія боты чамусьці уяўляліся перакладчыкам. Вельмі сумнеўна, каб яны такія сапраўды выкарыстоўваліся. Вось гэта таксама яшчэ адна пастка, у якую можна трапіць. І трэба асцерагацца якой. Дякую вялікі, Алена Васильевна. І
Вялікі дзякуй за каментары. Не нам вы дадалі фарбу, так? Ну а зараз, каб канчаткова надаць нашай сустрэчы рысы сярэднявечнага дыспута, мы перададзім слова прадстаўнікам рымска-каталіцкага касцёла. Вы хацелі ў канцы зрабіць падсумаванне, ваш аркуш паперы, так, цалкам з гэтымі пазнакамі, нататкамі. Таму, калі ласка, ваша хвілінка. Я не претендую на некія высновы, хаця Прыгодзіч казаў, што гэта было б добра рабіць. Гэта некае наше стаўленне да некаторых справаў, пытанняў, меркаванняў, які былі выказаныя. Ну, добра, што у нас ёсць сродкі сучасныя, вон записываюць, таму думаю, што той, хто пажадае пачуць нешта для сябе, можа будзе паглядзець гэты відэазапіс. Гаспадар Чарота згадаў пра тое, што кніга жывая, і многія казалі, кніга жывая і так далей. Але ўсё гэта гаварылася ў кантэксце мовы. Прыгожая мова, прыгожы стыль самих и так далей. І мне спадабалася выказванне гаспадара Бохуна самого, тому што гэта кніга таксама адресаваная таксама яшчэ для людзей, для некай супольнасці. Таму кніга таксама веры. Не только книга живая. А что это значит? Это значит не только, что она будет пригожа написана, але наколькі гэта слово таксама яшчэ ўплывае на жыццё вернікаў сама. Можна прачытаць некалькі разоў Біблію сама, але калі она не будзе змяняць жыццё чалавека, калі не будзе нейкіх канкрэтных плёнаў сама, ну так бескарысна. Тое самае, што некая іншая аповесць, яку прачытаў сама прыгожую, ну, і як адзін з нейкіх твораў сама. Кніга веры. Это ў першую чаргу, што я б хацеў сябе дадаць да гэтага. Не кажуць, што гэта кніга жыцця, кніга жывая, кніга жыцця і так далей. Гэта ўсё праўда, але ёсць таксама кніга веры. Гаспадар Чарота таксама сказаў, што пераклады не ўплываюць на стварэнне тэрміналогіі. З гэтым таксама не пагаджуся, бо пачынаючы працу больш за 20 гадоў, касцёл сама 25 гадоў сама, значна менш меў тэрміналогіі сама. І, напэўна, сёння, калі глядзім з перспектывы часу, то бачым, што многія словы, тэрміны, якія былі намі распрацаваныя, яны ўжо ў сучасных слоўніках, што раней гэтага не было сама. Таму, напэўна, можа не ўсе, можа не, але яны ўваходзяць тыя словы, якія таксама ёсць у выходзе той ці іншай канфесіі, ці неяк інакш назавём сама. Гаспадар Прыгодзіч сама тут нам рэкамендаваў на тое, што мы павінны таксама заклікаць да дапамогу вырашэння пытанняў дзяржаўнай улады, упаўнажанага па справах рэлігіі сама. Но это ягонае меркаванне. Я думаю, што ў іншых справаў і сфераў, дзе павінна таксама выкарыстоўвацца беларуская мова, і можа кожны будзе займацца сама супрацоўнічаючы разам, але неяк таксама памятаючы, што ёсць шмат іншых сфер, дзе таксама мова беларуская, на жаль, занядбана сама. Мы яшчэ не бачым і гэтую праблему ў нашым грамадстве сама. Таму гэта такі дадатак. Пра слоўнік таксама згадаў, што ствараецца слоўнік розных там тэрмінаў і так далей, як гэта выкладаць мову у БДУ. Ведаеце, ён нам прапанаваў, не толькі прапанаваў, нават даў ужо гатовы слоўнік, так, сторонок, не знаю, там з 500 можа, але гэта было зроблена не без удзелу касцёла. І калі мы звярнулі ўвагу ў кантэксце псалтыра, то нам гэта прыпаднеслі, кажуць, што вось мы яшчэ нешта робім сам, можа вы паглядзіце. Мы паглядзелі одну літеру А, написали ўсе свае заўвагі, выказалі ўсе свае меркаванні самае, бо там ёсць і праваслаўныя сапраўды, і каталіцкія тэрміны, ёсць нейкія надканфесійныя тэрміны самі. Гэта было ў маі месяцы, сёння ўжо у нас кастрычнік, ні духу, ні слуху. Сёння я першы раз убачыў Прыгодзіча тут на гэтай сустрэчы сама. Таму, напэўна, мы адкрытыя для чаму одну літеру А, таму што мы казалі, калі хоць нешта з нашага будзе прислухаюцца, тады будем працаваць далей. Навошта рабіць увесь алфавіт, 30 тых пару літр сама, калі мы можам толькі на прыкладзе адной убачыць, наколькі гэта будзе эфектыўна і карысна для ўсіх гэтая справа. Што датычыць гаспадарыні Дамянецкай, саму крыху пераскочыў, бо тут одно пытанне ўжо я бы не буду гучыць, але одно пытанне таксама узгадавалі. 22 сакавіка была сустрэча біблійнага таварыства з удзелам розных канфесій сама. Все такія дыпламатычныя, і так все кажуць агульна сама. Я хочу сказаць наступнае, што касцёл прадставіў свайго прадстаўніка да працы ў гэтай камісіі сама. Але, на жаль, праваслаўная царква катэгарычна адмовілася сама. У асобе айца Градуна это было агучана, што не баюць сэнсу, не бачуць працы іх у гэтай камісіі сама. Па выніках гэтага таксама было прынятае рашэнне касцёлам, што мы таксама не будзем удзельнічаць. Чаму? Таму што міжканфесійны прадугледжваюць удзел усіх канфесій, а тым больш найбольшай
канфессия, якая позиционирует себя у Беларуси православной. Коли одна конфессия не делится, это уже не межконфессийная, это будет однобокий будет. 3 конфессии, 2 конфессии, 1 конфессия, это уже будет не межконфессийный, переклад и так далее. Это удокладнение такое. Чому, яка позиція Костюла в этом питанні? Костюл був відкритий, надалі відкритий сама. І найбільш, звісно, ми підтримуємо виказування господарині Бучко. На жаль, її нема. Вот, Ирины сама, ейное выказывание, ейную позицию сама. Мы про гэта казали на сустрэчы у лютым, была конференция про мова и сакрум сама. Открытая для дыялогу, конструктивного дыялогу, сама готовы працаваць. Мы так само обменялись пэўнымі нейкімі контактамі у стварэнні тлумачальнага словніка, дзе таксама войдуць канкрэтныя тэрміны з улікам усіх тых той ситуации, якая еще не есть в Беларуси, ну и с своего боку Костюл так само открыто для диалогу. Для конструктивных диалогу, на неким взаимопоразумении, ну я завжди казав на початку, і ще раз пригадаю, що одинство у разнородности, это не перешкоджає бути саме. Как сегодня мы могли так само памятать, что есть 2 традиции, усходу, заходу, саме, одна другую дополняет, и в этом есть каштовность, а не проблема. Дякую. Можно я, уважаемому я хотела подказать, коли я, например, уживала гэты выраз «живая книга», я имела на увазе, что яна так моцна ўздзейнічае на человека, хоча ён таго ці не хоча. Я нават калі читаю Гёте, ці Гердера, кого заўгодна, вялікіх пісьменнікаў, мысляроў, яны мяне ўздзейнічаюць, яны мяне фармуюць. Біблія тым больш. Яна чалавека, які чытае і перачытвае, робіць чалавекам веры. Заўсёды. І таму вельмі важна, як яшчэ вучыць. Ну просто, можем мы называем по-розному, але ту самую справу. І калі моладзь вы хочаце, каб ішла ў касцёл, ішла ў праваслаўную царкву, яна павінна з гэтай кнігай жыць як з той кнігай, якая улюбёная кніга, якую любяць чытаць. У гэтым уся справа. Я яшчэ додатак сама, ведаеце, ўжо 22 гады як святаром сама, але рыхтуючыся да казання ў нядзельных сама проповедзяў сама, заўсёды ж перачытваеш тэкстамі. І ведаеце, вот заўсёды нешта новае, на нешта звярнеш увагу, на нейкае слово, можа быць адно, можа выказванне, которое неяк, здаецца, чытаў столькі разоў, а вось сёння яно гучыць неяк па-іншаму і больш да чалавека прамаўляецца. Да, дякую за такое порозуміння. І наколькі я бачу всіх, хто був за круглим столом, вже не помиляюся, виказався, але у нас є ще не менш значна частка людей, які слухали і справді познаю твари представників Білоруського державного університету, медицинського, так, політичної еліти. Тобто, можливо, хтось хотів би у якості репліки ці ухвалення вимовити, промовити. Ну, питання, ви бачите, я одне слово не вжив це слово, бо так, вельми востра трималася дискусія. Всі кажуть, що все було видатно, і тоді, не глядячи на те, що другі модератори, головний Олександр Олександрович тут відсутні, я буду в такому разі підходити до такої завершальної частки. З'явилися питання. Михайло Ласка, бачите, треба було... Я розумію авторські переклади, там працює чоловік над перекладом. Як працюють біблійські комісії, наприклад, католицької церкви? Роздаються книги і перекладає особний чоловік, а потім є тільки один редактор, це супольно. І друге питання, скажіть, будь ласка, як далі рухається переклад над Старим Заповітом, і чи скоро нам чекати вже Нового Заповіта з псальмами? У якої конфесії? Так, католицька. Дякую, що ви так цените нас. Можа так, этапы такой працы. Ну, у першую чаргу ствараецца падрадкоўнік. Пасля гэты падрадкоўнік рэдагуецца. І пасля адрэдагаванага падрадкоўнік прадстаўляецца на разгляд усёй секцыі, так скажем, хатнее чытанне, і пасля на супольным пасяджэнні абмяркоўваецца старонка за старонкай. Падрадкоўнік робіць перакладчык. Ну і красиво. Калі будуць выданні больш пашыраны Нового Заповіта спецыяльным, напрыклад? Пра планы, ведаеце, цяжка нам зараз нешта казаць. Мы паступова працуем над гэтым. Нельга казаць, што
нейкі пераклад дасканалы альбо менш дасканалы. Гэта вельмі цяжкая праца, вельмі складаная праца. Выбіранне розных варыянтаў, слова, якое можна ператлумачыць, кантэкст. Ну, гэта просто, ну, той, хто на гэтым не працаваў, гэта цяжка зараз перадаць словамі, але ставіць нейкія межы, казаць, што праз 5 гадоў будзе пераклад, праз 6 гадоў, мы, напэўна, не будзем. Час пакажа. Прабачце, але вось я таксама не зразумела. Падарадкоўнік зроблены, а з яго, што яшчэ гэты тэкст, акрамя таго, што разам чытаюць. Калі справа, напрыклад, пра псальмы. Працуе працоўная група пасля. Працоўная група, якая разглядае гэты падарадкоўнік. Ну, ён не павінен астацца толькі на ўзроўні падарадкоўніка. Там павінна ўсё ж такі трэба, дзе толькі можна і захаваць рытм. Гэта ж вершы геніяльныя. Ну, хоць рытм, тыя, хто робяць гэты падарадкоўнік, яны павінны задаць, патрэбна прачытаць, каб хоць чулі. Кіёдеа, Адонай, Дерек, Цедэкі, Дерек, Рішаім, Тове. Таксама чытаюць. Нават быў час такі, калі гэтыя пераклады чыталіся на голас, праходзіла кампанія. І той, хто канчатковы, гэта не самы лепшы шлях для перакладчыка, лепш, каб ён быў здольны паэтычны, каб яго паэтычныя здольнасці былі, каб ён ведаў арыгінал. Ну, як у Аверинцева. Путь праведных ведает Господь, и потерян лукавых путь. Это гениально точно по смыслу и гениально точно по ритму. Вот такие люди. А яшчэ павінна было згодна з тэалогіяй, сама, каб адпавядала патрабаванням каталіцкага касцёла, інструкцыямі, якія ёсць. Для гэтага ёсць спецыяльная менавіта склад секцыі, то выходзяць людзі, філологі, теологі, як павінна гэта практыкаваць. Я думаю, што мы тут не сабраліся абмяркоўваць узровень нашай секцыі. Дзякую. Нет, пытанне задавалася, як робіцца, так я і сказала. Дякую вялікі. Можна працягнуць, да рэчы, пасля у кулуарах персанальна, бо тэму відавочна мы ніяк не вычарпалі, гэта зразумела. Калі ласка, ці ёсць яшчэ, магчыма, рэплікі, калі ласка, Іван Іванович. Прапанова пытання, вось тут ішла размова пра агульную камісію, якую магчыма стварыць. Ну, раз магчыма сабраць людзей тут за круглым сталом, магчыма і камісію стварыць, так разумею. Але камісія камусьці павінна прадставіць свой пераклад все-таки. Ну, можа быць, народнае галасаванне, гэта, конечно, не вельмі так дэмакратычна, але, напэўна, тут вось, сказаць, што дзяржаўная інстытуцыя можа быць вось гэтым прымальнікам вось гэта перакладу. Дзяржава не адказана за пераклад Бібліі. Інстытут мовазнаўства, можа быць, і нейкая такая вось... То есть павінен быць нейкі надінстытут. То есть калі гэта адна канфесійная краіна, гэта можа быць надінстытут, адна гэта галоўная канфесія краіны. Калі ў нас шматканфесійная краіна, у нас павінен быць нейкі савет цэркваў, які, напрыклад, гэты міжканфесійны пераклад прыме. Ну, скажем, як прапанова такая, ці можа быць такі інстытут увогуле нейкі існаваць? Я пра гэта, здаецца, трошку казала, што спробы былі сабраць. І гэта не робіцца такім чынам, што павінна, каб хтосьці быў і каб дзяржаўная установа прыняла. Такога не мае быць не можа. Гэта робіцца па самазаяўленасці, па патрэбе. Скажем, ёсць у каталіцкай царквы, у праваслаўнай царквы ствараюцца камісіі, ёсць патрэбы, знаходзяцца спецыялісты, знаходзяцца людзі, якія гебраісты, эліністы, беларускія філолагі. Калі гаворка ідзе пра навуковы пераклад, збіраюцца навукоўцы, збіраюцца літаратары, паэты, якія абмяркоўваюць, абкатваюць кожнае слова. Ніякая дзяржаўная інстытуцыя не можа над гэтым стаяць. Ніводная дзяржаўная інстытуцыя няма кампетэнцыі
прыняць гэты пераклад неўводны. Вот у супольнасці, скажем, вот як народное голосование, тут як гэта ніхто не адмяняў. Супольнасць, потому что вот это уже сумневна, что народная и это уже было все, это уже было не раз сёння сказано, что сапраўды штосьці застанецца. Вот з гэтых вот велізарных спроб, колькі мы ўсяго там нарабілі за 20 і 21 стагоддзя, застанецца штосьці адыдзе. Штосьці стане прынятым, штосьці не стане. Тое самае у літургічным ужытак некаторыя пераклады патрапілі, да практычна все, які былі зроблены беларускай мовы, так ці інакш патрапілі ў літургічны ужытак. То есть гэта не тое, што вот, скажем, вот рабіў Дзякуць Малей у 20-х годах і выдаў у 31-м годзе 20-го стагоддзя, потым у 21-м стагоддзі многія церквы ужывалі, пакуль не зрабілі там свае пераклады. То есть это, скажем, Сёмуха, які рабіў там сваім чынам, таксама з прычыны голаду на пераклады церквы гэта ўжывалі. І таксама гэта як адказ на тое, што ні на што не ўжывала. Сёмуха придумал слово «милажаль». Или казав, мне подобається переклад Сёмухи. Я кажу, ты видишь, что такое «милажаль»? Нет. А теперь, гляди, поэты пишут «милажаль», слово уживается «милажаль», оно все пошло. И оно уживается. Это не вырашается державными институциями, это не вырашается никакими-нибудь вот такими вот волюнтаристскими комиссиями. Это робится, потому что это живая книга, а не выдание державных декретов. На сапраўды ёсць патрэба, збіраецца. Альбо сам перакладчик, як той самы Сёмуха, так, ён выйшаў з праваслаўнай камісіі, а хацеў перакласці, он сел пераклад. Размова может больше не про державу, нет, размова про то, что няма институция принимать переклады Шекспира, вы что думаете, что легче? Данте? Институция это Беларусь. Вот это отдельная институция, для якой это Беларусь, белорусы, белорусскомовная супольность. Это отдельная институция, это отдельная инстанция, якая может это принять. А проч гэтага гэта церква. Вот, и тому гэта зноў-таки ніякай вот такой вот собрать у нас вот такую-нибудь эту комиссию, где будут начальники сидеть, это нереально и не потрібно. Дякую великий за адказ. Я як модератор знову вимушений трошки так, магчыма, не дать договорить до апошняй думки, але тому есть дискуссия. У нас все ж таки уже 2,5 годины тягнется этот круглый стол, и думаю, что все погодятся, что ён спаборнічае за гоноровое место номер 1 сярод усіх мерапрыемстваў у межах этой выставы «Беларусь и Библия», Библия и Беларусь, пардон, бо сапраўды выклікала такие дискуссию, розгалас. І, напевно, лепш за все бачно збоку, со сторони, тому ще, не глядячи на недохоп часу, дадим слово шановному спадару Скотту Керролу у якості невеличкого резюме. Ви гэта весь час слухали переклад, шмат працавали, то ось вам такі гонорове право підсумувати в кінці. Well, I respect everybody who's here and thank everyone for their time. Я поважаю усіх, хто тут присутнічає, і дякую вам за ваш час. The Bible is like a two-edged sword. Біблія – це як двохбоковий меч. It both unifies and divides. Він і об'єдновує, і так само розділяє. And yes, indeed, the texts are living and require, they bring us to humility because they require great skills and study. Конечно, тексты яны приводят нас до такой ситуации, коли мы повинны быть такими смиренными и повинны вывучать. It's such a massive book that requires such great collaborative work. Это такая велизарная книга, которая потребует нашей коллаборации, нашей супольной працы. That does, in fact, have to reach across confessional aisles. І нам треба дотягнутися, ось такі мости протягнути поміж цими конфесійними островами. See, in the West, it's not the support of the government that makes something like this happen. На Заході це все робиться не при підтримці ураду, держави. It's something that's much more potentially devious and degrading. Это то, что
It's not the control of the government. There's another kind of control. Ёсць іншы тип контролю, контроль ад дзяржавы і ад ураду, ён змяншаецца. It's money. Грошы кантралююць. Truly, and I would encourage you all in your work to continue doing the wonderful work that you're doing. It's very inspiring to me. Я бы хацеў натхніць вас працягваць рабіць тую цудоўную працу, которую вы робіце, яна натхняе мяне. To find ways to work together. І хочу вас натхніць таксама знайсці шляхі, каб працаваць разам. To continue to work with this wonderful government institution here, the National Library. Я хочу натхніць вас працягваць працаваць з гэтай цудоўнай установай дзяржаўнай нацыянальнай бібліятэкай. And please, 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 in your ongoing projects, mentor and develop those who will follow you. Give them the skills of language and translation. І, канешне, у працэсе вашай гэтай сумеснай працы будьце такімі ментарамі, развівайце тых людзей, которые могуць працягваць вашу працу. Thank you for your work. Дзякуй за вашу працу. Вялікі дзякуй, гэта і было заключнае слово. Так, на гэтым першым развітацца ад імя Нацыянальнай бібліятэкі. Мы таксама дуже удзячныя, што вы адклікнуліся на прапанову і тут былі. Трошкі пазней на сайце Нацыянальнай бібліятэкі з'явіцца навіна, дзе вы пабачыце ўласныя партрэты. Таму мы так якраз цікавіліся, як правільна падпісаць іх. Ну і ў якасці маленькага такого бонуса ў канцы, хто з удзельнікаў нашага круглага стола яшчэ не мае друкаванага каталога, калі ласка, застаньцеся, так, і ён будзе вам перададзены. Яшчэ раз всім вялікі дзякуй і да хуткіх сустрэч. Так.